Хоу-хоу-хоу-хоу-хоу. О. Текс. Прывітанне. У першую чаргу тым, хто будзе глядзець гэта ў запісе, таму што наколькі я магу судзіць, пакуль што гледачоў няма. Хаця калі вы ўсё ж такі ёсць, то я прашу напісаць, наколькі добра мяне чутна. Текс. Я ж мікрафон уключыў. Текс. Трэба пораскидывать спасылки яшчэ раз. Пачалі. Ой, не туды пішу. Ёб твою мать. Пачалі. Текс. Телега ёсць. Дискорд. Зараз будзе. Пачалі стрым на ютубе. Дискорд ёсць. ТВ. Текс. Пачалі стрым на ютубе. Ёсць YouTube, Тьютер. Паўсюль, здаецца, закінуў. Яшчэ раз вітаю тых, хто ўжо паспеў долучыцца да нашай традыцыйнай суботняй YouTube трансляцыі на канале Моргінас. Для тых, хто не ведае, прыкладна паўгадзіны таму мы скончылі стрыміць на Твічы. Таму, хто яшчэ не падпісаўся і не бачыў таго стрыму, усім раю. Мы прайшлі Hotline Miami нарэшце. Паглядзелі, разабралі стрым беларусіяны пра Red Flag. Карацей, весела было, весела. Таксама, хто новенькія, паясню на ўсялякі выпадак. У тым ліку для тых, хто будзе глядзець у запісе. Спасылкі на донаты знаходзяцца ў апісанні пад відэа. Таксама вы можете знайсці тут спасылку на ўсе мае медыа. Называецца Linktree Margines. Там вы можете подпісацца на мой канал на Твічы, у Тэлеграме. Можете подпісацца на Patreon. Можете подпісацца на інсту мою, на Тьютер можете подписаться, калі хочаце. І што самае галоўнае, у нас цяпер ёсць прыватная канфа ў Тэлезе. Дагэтуль была прыватная канфа ў Дыскордзе, але, на жаль, наколькі я зразумеў, людзі не тое каб ахвоча стасуюцца праз Дыскорд. Таму я вырашыў стварыць яшчэ і ў Тэлезе. І ў Тэлезе гэта была вельмі трапная ідэя, бо сапраўды адразу проста паведамленні паліліся тысячамі нахуй. І калі вы хочаце да нашай прыватнай канфы ў Тэлезе далучыцца, то гэта цяпер робіцца не праз падпіску ў Тэлеграме, таму што, каму цікава, можете паглядзець запіс на Твічы. Я там падрабязна распавёў, чаму мне Тэлеграм, менавіта Трыбьют, не дазволіў манетызаваць сваю старонку.
І я буду цяпер гэта рабіць праз Patreon. А на Патреоне ёсць подпіска, якая каштуе $2 на месяц. Можете яе набыць і далучыцца да нашай цудоўнай канфы. Там сядзяць удзельнікі маіх стрымоў, там сядзяць мае донатары. Такс. Мне здаецца, ўсё нормально. Карацей, там цікава, там весела бывае вельмі. $2 на месяц вам гэта будзе каштаваць. Кошт, у прынцыпе, дэмакратычны, асабліва улічваючы, што даляр нядаўна, ну як нядаўна, ўжо досыць працяглы час, ён існуе на ўзроўні 3,5 злотых за 1, хаця раней было 4. Тому калі вы жывяце ў Польшчы, то для вас гэта 3,5 злотых на месяц. Падумайце. Вось, а праграма на стрым на Ютубе у нас досыць простая сёння. Мы глядзім відэа, я адказваю на вашыя паведамленні ў чаце, якіх пакуль што я не бачу, але гарача заклікаю вас іх пісаць. Пішыце, як вашыя справы, пішыце, што вас турбуе, якія палітычныя тэмы вы хацелі б абмеркаваць. Магчыма, у вас знойдуцца якія-небудзь пытанні па біялогіі, у прыватнасці па неўрабіялогіі. Дарэчы, зноў ж такі паўтараючыся, пасля стрыму на Твічы, жадаю ўсім удачы падчас сесіі. Зараз, прынамсі, у нас трывае сесія, здаем экзамены. Я учора здаваў экзамен па уводзінах у, як сказаць, неўрообразование. Як гэта перакласці? Neuroimaging па-ангельску. Як гэта перакласці на беларускую мову? Неўравыяўленне, візуалізацыя, карацей, уводзіны ў неўравізуалізацыю. То бок, ну, карацей, там пра самыя розныя псіхафізычныя метады, якія выкарыстоўваюцца у сучаснай псіхалагічнай і смежных навуках. Ось учора я здаваў гэты экзамен. Апошні экзамен у мяне будзе на наступным тыдні. І, карацей кажучы, усім вам, таксама, хто здае экзамены, жадаю удачы і поспехаў, што галоўнае. Памятаю, у нас у Віцебскім дзяржаўным універсітэце быў такі выкладчык. Ну, калі я яшчэ рыхтаваўся да алімпіядаў па біялогіі, быў выкладчык, які казаў, што жадаць удачы не варта, таму што удача гэта такая справа мімалётная, непастаянная, хаатычная, а жадаць трэба заўсёды поспеху. Таму што поспех гэта акурат тое, чаго мы і намагаемся дасягнуць, ці то праз чыста удачу, ці то праз нашыя нейкія навыкі, у тым ліку сацыяльнай камунікацыі. Таму я вам жадаю ўсім поспехаў на вашых экзаменах. Сёння мы будзем глядзець відэа. У нас там ёсць відос па другой чарзе. Мне яго замовілі праз тое, што мы прайшлі Hotline Miami, і цяпер нам трэба паслухаць пра сюжэт гэтай гульні. Вось у нас тут другая чарга, карацей, зараз актуальная будзе. Таму, калі хочаце яе перабіць, замаўляйце відэа па трэцяй. Вось, а яшчэ ёсць відосік у першай чарзе. То бок, зноў ж такі, калі вы захочаце замовіць нешта па першай, вам прыйдзецца пачакаць, бо ваш відос будзем праглядаць апошнім. Такс. Ну шо ж, пагналі. У нас з вами відэа з каналу Металлист. Называется Hotline Miami. Сюжет не вкратце. Нагадваю, што можна пісаць паведамленні, задаваць якія-небудзь пытанні, прапановваць тэмы для абмеркавання.
На гэтым палягае ў прынцыпе контент на стрыме. Мне нашмат прасцей весці прамую трансляцыю, нашмат прасцей мне займацца вось этой потокавай гаворкай, яе рэалізаваць, калі ў чаце ёсць паведамленні, на якія можна адказваць. Тэкс. Ну а калі вас нічога не цікавіць, хаця б прынамсі напішыце, наколькі вам падабаецца якасць гуку, якасць відэа, ці няма якіх-небудзь лагаў. Гэта таксама важныя аспекты. Што ж. Віта, о, прывітанне. Ты вырашыў усё ж такі далучыцца. Цудоўна, цудоўна. Вось зараз будзем твой відосік глядзець. Так. Вось ён. Буду сёння засынаць пад маргінезіка. Маргінезікі гэта вы, мае дзеткі. Маргінезікі. А я ўжо вялікі і магутны маргінез. Бля, секундочку. Дзякуй за рэакты у чаце. Все, глядзім відэа. Глядзім відэа. Всем здорово, с вами Металлист. Здорово. В комментах и вообще на стримах много народу просило сказать пару слов о нашей сегодняшней игре. И вот я наконец созрел для видео по ней. Речь идет, конечно же, о великолепной Hotline Miami. Дело в том, что сюжет этой серии очень сильно запутан, и разобраться в нем так прямо сходу весьма проблематично. Если в первой части игры все идет более-менее по порядку, то во второй части хронология разбита в салат, и очень легко запутаться в событиях на экране. Я знаю, что большинство моих зрителей играло в Hotline Miami, и поэтому говорить про геймплейную составляющую в этом видео я не буду. А если же вы еще не играли в нее, то я вам очень советую скачать эту потрясающую игрушку и испытать ее, не побоюсь этого слова. Так, испытать свои нервы. На моцнасць. Сексуальность на себе. Давай ЖК на стрым, калі ён не спіць. Ну, у мяне відосы замоўленыя, разумееш. Я хочу видосы поглядеть. Поверьте, равнодушным она вас точно не оставит. Изначально я хотел сделать видео, в котором я бы рассказал про обе части Hotline Miami. Но после того, как я заново перепрошел игру, я понял, что одной частью тут дело не ограничится. Это связано с тем, что в обоих частях есть мельчайшие детали, которые, как мне кажется, очень важны для понимания сюжета. Возможно, я, как обычно, преувеличиваю их ценность, и можно было бы обойтись без акцентирования внимания на таких мелочах, но мне похуй. Так что я решил разделить повествование на две части. Сначала мы с вами рассмотрим первую Hotline Miami, что будет это такие дробези, как мой хуй. являться основой сюжета серии. А в следующем видео мы дополним эту картину сюжетом второй части игры, тем самым создав завершенную композицию, благодаря которой вы сможете смело повыебываться перед пацанами, что шарите за Hotline Miami. Наверное, я надеюсь. Так что накидывайте спортивную курточку, зашнуровывайте. Я пакуль што не сустракаў у сваім жыцці, у тым ліку медыйным, то бок у тым ліку у сваім спажывальніцкім інтэрнэт-жыцці, каб хтосьці выязджаў контентам на тым, што ён шарыць у Hotline Miami. Шчыра кажучы. Этикеты и плотнее застегивайте ширинку на джинсах, потому что мы с вами отправляемся в Майами. События игры происходят в 80-х годах 20 века. Конфликт между СССР и США достиг точки кипения, и холодная война переросла в горячую. Это конфликт паміж маргінезам і беларусіянай на стриме на Твиче. Проклятые русские напали на пиндосов, высадившись в Гавайях, захватывая все больше и больше территории. Я только хотел осудить, а потом узгадал, что мы на Ютубе. Фух, дякуй богу. В итоге совкам удалось опиздюлить америкосов, что привело к распаду США и созданию советско-американской коалиции. После этого в Америку начали съезжаться иммигранты из СССР, среди которых была и русская.
Блять. Якая база? Мафия. Боссом мафии является некий бизнесмен с фамилией Лебедев. Кстати, кто в комментах выдаст годную теорию о связи этого Лебедева с Лебедевым и Сталкера «Чистое небо», тот получит звание почетного... Блять. Не, я «Чистое небо» пробег один раз, и мне не сподобалось, и я нихуя не памятаю, у чым заключаўся сюжэт, хто такі Лебедзеў. По-моему, Лебедзеў гэта чалікс, які ў першай лакацыі дае квесты. Але што канкрэтна ён пиздзеў, я нихуя не памятаю ўжо. Теоретика и респект от меня лично. Безумные теории. В простонародье босса русской мафии... Это теория, блядь. Генерал Лебедев никого не забивал. Принято называть отцом. Почему именно так, узнаете во второй части. Но, как мне кажется, эта кликуха не сильно-то и подходит по... Здорово, отец. Антуражу боссу русской мафии. Так что я позволю себе дать ему более подходящую кличку. Батя. Мафия во главе с Батей оседает в прекрасном солнечном Майами и потихоньку начинает подминать под себя весь город. Естественно, со всеми вытекающими из этого штуками в виде наркоторговли, вооруженных конфликтов с полицией, конкурирующей колумбийской мафией и так далее. Думаю, с обстановочкой в игре мы с вами разобрались, и теперь перейдем непосредственно к сюжету. Нашим главным героем будет персонаж... Блять, это музыка. Флэшбэк из Майами. По имени, а хер его знает, как его зовут. В игре его имя не называется, поэтому все называют его Джекетом. Джекет входит в плохо освещенную комнату, в которой сидят 3 человека с масками животных на голове. Девушка в маске лошади, которая пытается задобрить Джекета, мужчина в маске совы, который хейтит протагониста, и человек, который одет как Джекет, но только с маской петуха на голове. Его зовут Ричард, и впредь мы будем называть его именно так. Ричард говорит, что он уже... Шкода, что не батька. Ну, батька это когда была белорусская мафия. Встречался с главным героем ранее и называет дату 3 апреля 1989. Хотя у большасці беларускіх мужчынаў бацькі няма, таму... Ну, хотя гэта нібыта і чытаецца ў тым, як Лукашенко называли батькой. Проблема безайцоўшчыны 90-х. 9 года. После этого игра в принципе послевоенного часу переносит нас в квартиру Джекета именно в этот день, 3 апреля. На телефоне Джекета оставлено голосовое сообщение. В нем некий Том, который работает так, ён яшчэ не разумее, что яго чакае напереди. В пекарне, говорит, что выслал Джекету коробки с печеньем и списком ингредиентов. Выйдя в подъезд, мы видим, что в коробке находится вовсе не печенье, а маска петуха и продырявленная тарелка. Ладно, маска петуха и листок с инструкциями. В них говорится, что Джекету надо ехать на указанный адрес, забрать какой-то кейс и доставить его в нужную точку. Едем по адресу, который является станцией метро, и видим, что тут тусит русская мафия. Джекету ничего не остается, кроме как убить всех бандитов и забрать кейс у человека в плаще на 2-м этаже. Покончив со всеми бандитами на улице, мы отправляемся к машине и едем в точку, указанную в письме. Там сбрасываем кейс в мусорный ящик, после чего на нас нападает бомж, которому Джекет разбивает голову. А затем, сблевав от этого зрелища, главный герой направляется в магазин. В магазине на кассе... Нечто я гэтага фрагменту не памятаю, ну да ладно. Работает рыжий мужик, которого мы с вами будем называть Бородой. Сами догадайтесь почему. Он очень радушно встречает... Борода, потому что это наша жанчына, при том, что мы пидорок. Джекета, говоря, что они давно не виделись. И вообще он настолько оказывается рад встрече, что пробивает товар Джекета за свой счет. После этого главный герой садится в машину и уезжает домой. Следующий звонок происходит 8 апреля, и вновь по телефону озвучивается невинная просьба заехать по обозначенному адресу и дисциплинировать непослушных детишек. Естественно, приехав на место, мы снова встречаем банду русских и ломаем лица всем присутствующим в здании. После завершения задания Джекет заезжает в пиццерию, кассиром в которой снова оказывается Борода. Он опять радостно приветствует Джекета и, произнеся фразу «это за счет заведения», отдает нам пиццуху на халяву. 16 апреля у главного героя снова появляется сообщение на автоответчике. Он снова едет по указанному адресу и снова вырезает... Снова резать русню. Якое тяжкое жыццё у человека. Всех мафиози в доме. После задания Джекет заезжает в видеопрокат.
И тут на кассе работает Борода, который рассказывает нам про убийство в городе и по-братски дает видеокассету с фильмом в жанре слэшер. Следующее сообщение на автоответчик Джекет получает 25 апреля. Представившаяся работницей службы знакомств девушка дает нам адрес продюсера, который работает на русскую мафию. Соответственно, приехав на задание, мы снова уничтожаем абсолютно всю охрану продюсера, а после того, как мы возвращаемся на первый этаж, на нас выбегает сам Неймоверные пакуты. Так. Кожный день, як сумна новина. Жиробас. Он одет в бронежилет, и убить его можно только уронив его на ноги при помощи выстрела из дробовика, а затем нужно подбежать и добить его. Джекет жестоко расправляется с продюсером, а затем замечает в его кабинете... До рэчы, звярніце ўвагу на тое, што ва ўсёй гульні адзіныя сябры рускіх гэта нігеры. Да чаго б гэта? Девушку, которая лежит в нижнем белье перед камерами. Она просит главного героя пристрелить ее, однако наш парнишка благородных кровей, и вместо этого забирает девушку на руки и увозит ее к себе домой. До своего гаражу. По пути он заезжает в бар, где барменом снова оказывается Борода. Он говорит Джекету, что тот выглядит как-то бледновато, и поэтому отдает бутылочку охоты крепкого на халяву, а Джекет возвращается к себе домой. Начинается следующая глава, і наш Ну, то бок на гэтым этапе ён ужо ёбнуўся, таму што ён сустракае адну і тую ж асобу ў розных крамах, у розных абставінах, якая функцыянуе падобным чынам. главный герой снова является к трем... Я яе выпраўлю. Я яе выебу, ты хацеў напісаць. Давай, як бы. Выправіць трэба цябе. Калі ты такія бздуры пішаш. Я не іранічна супраць расізму, гэта дэгенератыўны кал, які хворсіць убар маргінал, на палову узбек літаральна. Расізм гэта рак. Такая, я што, расіст ці што? Не магу зразумець. Я асуджаю расізм. Ребятам в масках. Лошадка и сова в своем репертуаре высказываются про Джекета, а Ричард задает нам интересные вопросы, один из которых звучит как «Тебе нравится причинять людям боль?». Кстати, эта фраза стала одним из самых известных мемов про Hotline Miami. Помимо этого, Ричард задает вопрос, ответив на который, Джекет поймет, что с ним происходит, где он находится, кто такой Ричард и что за звонки... Мне здаецца, падабаецца прычыняць боль людзям, якія замаўляюць такія гульні своим стримером любимым. Поступает на его телефон. Однако на этом этапе игры мы не можем ответить на эти вопросы, так что следим за развитием событий дальше. 5 мая. Очередное сообщение на автоответчике. Ну, что такое расизм? Расизм — это хуёвае стаўленне да той ці іншай расы праз менавіта тое, што гэта тая ці іншая раса, грубо кажучы. То бок стаўленне там да якіх-небудзь азіятаў хуёва просто праз тое, што яны азіяты. Гэта расізм. Тое, як чалавек ставіцца да той ці іншай расы, гэта абсалютна ягоная асабістая справа. Гэта можа быць базай або антыбазай у залежнасці ад сістэмы каардынат, у якой мы разважаем. То бок, я за свабоду асацыяцыі, я лічу, што людзі, якія не хочуць бачыць у сваім кам'юніці прадстаўнікоў той ці іншай расы, няважна па якой прычыне, яны павінны мець права на такую асацыяцыю. Але быць русахвобам гэта база. Ну, русафобія гэта не вельмі трапны тэрмін, разумееш? Что такое русофоб? Хочется отказать у стиле Зянона Пазняка. Я нікога не баюся. Вось. Бо я нацыяналіст, напрыклад. Ну, я, напрыклад, не нацыяналіст. То бок, калі мы расістамі называем усіх людзей, якія з'яўляюцца расавымі рэалістамі, якія прызнаюць адрозненне паміж расамі, то окей. Тады расісты, блядь, усе людзі, насамрэч, ад нараджэння, таму што ў іх ёсць вочы.
Ну і зноў ж такі, нават калі мы прымаем такі распаўсюджаны тэрмін як русафобія, дарэчы, ну гэта па тэме відэа будзе, таму што я нагадваю, гульня прысвечаная таму, як галоўны герой проста на працягу 6 гадзінаў выразае прадстаўнікоў расійскай мафіі у Майамі. Вось, але калі мы нават прымем гэты тэрмін распаўсюджаны, то бок русафобія, ну скажем, гэта не як фобія, а проста як, ну дарэчы, невялічкая рамарка, ёсць вялікія падазрэнні, хутчэй за ўсё яны бы спраўдзіліся, калі б я гэта праверыў, што тэрмін русафоб і русафобія быў прыдуманы, руснёй. То бок русня прыдумала тэрмін русафоб, каб называць русафобамі людзей, якія проста крытычна ставяцца да праекту рускага міру. Пры тым, што ніякай фобіі мы там не знойдзем, гэта проста звычайны здаровы глузд. Просто людзі, якія выступаюць за захаванне уласных папуляцыяў, не хочуць, каб на іхнюю тэрыторыю прыйшлі русакі і пачалі, унітазы забіраць у Маскву і будаваць на іх месцы выграбныя ямы. Гэта не русафобія. Гэта, хуёвае стаўленне да барбараў. На карысць цывілізацыі, на карысць нават, окей, гэта можа быць не на карысць цывілізацыі, а прынамсі на карысць уласная папуляцыя, калі яна для сябе мае значэнне. Але добра, мы прымаем тэрмін русафоб, і русафобамі будзем называць людзей, якія крытычна ставяцца да Расіі, лічаць, скажам, што Расія гэта вораг, і іхні ці то на ўзроўні цывілізацыйным, ці то на ўзроўні чыста, не ведаю, папуляцыйным, біялагічным, неважна. Нават у такім выпадку русафобу рознь, таму што розныя палітычныя лягеры будуць па-рознаму абасноўваць сваю крытыку ў бок Расіі. То бок, з пункту гледжання нацыяналістаў, Расійская Федэрацыя гэта імперыя, якая павінна распасться на нацыянальныя рэспублікі, што павінна адбыцца канчатковая дэкаланізацыя апошняй імперыі свету, і такім чынам канфлікты на памежных тэрыторыях паміж РФ і незалежнымі рэспублікамі на яе мяжы скончацца. Гэта прыкладна так разважаюць нацыяналісты. Людзі якога-небудзь манархісцкага лягеру скажуць, што Расія гэта не імперыя. І той факт, што яна не з'яўляецца імперыяй, павінен ёй забараняць, павінен адбіраць у яе права на экспансію. Таму што экспансіянізм у імперыяльным сэнсе, калі прыходзіць цывілізацыя і на месцы, дзе раней проста людзі хуярылі палкай па лужах, з'яўляюцца школы, з'яўляюцца навуковыя інстытуты, з'яўляюцца прававыя інстытуты, прыходзіць эканоміка, прыходзяць вялікія грошы і вялікія магчымасці, то ў выпадку з Рашкай, все абсалютна наадварот. Гэта антыімперыя. Такім чынам мы крытыкуем Расію пастолькі, паколькі яна проста з'яўляецца рашкай-парашкай. Антыцывілізацыі. У незалежнасці ад таго, які канкрэтны яе склад. Які канкрэтны, то бок, дапусцім, Рашка была б, яна не складалася б з нейкіх ласкутных, гэтых рушнікоў, яна б не складалася з розных рэспублікаў нацыянальных, а была б сапраўднай рускай нацыянальнай дзяржавай, дзе там больш за 90%, для прыкладу просто, скажем, 100% людзей гэта этнічна рускія. У такім выпадку ці з'яўлялася б экспансія гэтай дзяржавы імперыяльнымі нейкім праявам імперыяльных амбіцыяў? Не, таму што гэта ўсё яшчэ была прашка-парашка, дзе людзі сруць міма унітаза і лічаць, што гэта іхняя нацыянальная ідэя. Абсалютна няма значэння з пункту гледжання, я іх называю манархістамі, то бок прыхільнікаў до
до нацыяналістычных усялякіх рэвалюцыяў і пераваротаў, прыхільнікі арыстакратычнага ладу жыцця. Я не ведаю, якія-небудзь камуністы лічаць, што Расійская Федэрацыя гэта не іранічная рэінкарнацыя Трэцяга рэйху, што там ва ўладзе сядзяць нацысты, фашысты, і галоўная праблема заключаецца ў тым, што спадчына Сталіна і Леніна была забытая, была выкручаная, скаверканая і ў прынцыпе прасраная. Так лічаць камуністы. Усе яны, усіх іх, кожнага з прадстаўнікоў гэтых палітычных лагераў можна назваць русафобамі. А бяры, так бы мовіць, свайго русафоба. Гэта розныя рэчы ўсё. Спасенная нами девушка валяется на диване и отходит от событий, которые пришлось пережить на вилле продюсера. Джекет прибывает в притон русской мафии по указанному адресу и снова уничтожает всех членов группировки. После... Бок, я гэта ўсё да чаго? Часамі прасцей знайсці сабе... Часамі прасцей знайсці чалавека, з поглядамі якога можна салідарызавацца у лягеры не русафобаў. Просто таму, што нават калі яны з'яўляюцца русафіламі, то па іншых пунктах вашае меркаванне можа абсалютна цалкам супадаць. То бок, груба кажучы, які-небудзь польскі правак, русафіл мне нашмат бліжэй за польскага камуніста-русафоба. Ну, кажу польскага, бо я жыву ў Польшчы. После задания он заезжает в магазин, в котором кассиром оказывается Борода. Борода говорит, что на улицах становится опасно, а затем пробивает пачку чипсов за счет заведения, и Джекет уезжает домой. 11 мая. Снова сообщение на автоответчике, и снова мы едем в логово русской мафии. Снова уничтожаем бандитов, однако тут есть одна особенность. Подобрав ломик на первом этаже, мы выходим на улицу и открываем ломиком канализационный люк. Внизу Джекет встречает... Хуяси. Не, я такого не памятаю. Смертельно раненого мужчину, рядом с которым лежит маска крокодила. Этот мужчина, которого зовут Джонс, говорит, что этого всего не может быть. Ему кажется, что это все сон. После чего Джонс умирает от потери крови. Ну а после задания Джекет снова заезжает в пиццерию. Карацей, мы абмінулі нейкія гемы гэтай гульні. Просто простое, что, блядь, сам факт, сам працэс хутчэй геймплею прыносіць досыць негатыўныя эмоцыі. А польскі камуніст русафіл. Ну, польскі камуніст русафіл будзе ад маіх поглядаў максімальна далёка. Ну, калі толькі ён не лічыць, што камунізм гэта ідэальная форма кіравання, ідэальны дзяржаўны лад менавіта для рашкі. То бок ён настолькі русафіл, што хоча, каб, блядь, у Расіі быў камунізм. А я таксама так лічу, што ў Расіі павінен быць камунізм. Тады наши погляды могуць на некаторых пунктах сыходзіцца. Чаму б і не? Царю к Бороде. Борода говорит, что сейчас наступили тяжелые времена, потому что многих его клиентов убили, но он также по-братски дает нам пиццу, и мы отправляемся домой. Через день, а именно 13 мая, поступает очередное сообщение на авто. Я просто не разумею, а чаму тады сюжэт гэтай гульні падаецца як драма? То бок мы забіваем прадстаўнікоў расійскай мафіі. Ну і што? Ну, па-першае, яна расійская, а па-другое, яна мафія. Каму не похуй. То бок, калі гэта тыповая гісторыя пра тое, што забіваць людзей гэта та плохо, то гэта просто, ну, праёб па пасыле. Гэта просто дзіцячы садок. Наадварот, трэба паказваць, што чалавек, блядь, забівае нахуй ёбаных злачынцаў, бандытаў, русакоў, забівае русню на мафіёзніках, і ў горадзе становіцца бяспечней, чысцей, свабодней жыць. Ответчик. Я пакуль што гэтага не бачу. Спускаясь вниз к машине, мы видим... Я бачу, блядь, гульню, якая пабудаваная на гвалце, пры гэтым асуджаючая гвалт.
Не, там нідзе няма скорбі па русне. Ну, галоўны герой, ён жа фактычна вар'яцее на тэме забойстваў. Ну, прынамсі, я гэта так пабачыў. Мас, ты ўжо збіраеш грошы, каб купіць компік, каб пагуляць у GTA 6. Яна хутка выйдзе ўжо. Ты павінен гэтае пытанне па-іншаму ставіць. Ты павінен сказаць «Я». Вось я не ведаю, якое твоё імя, скажы «Я». Я ўжо сабраў грошы для маргінеза, каб ён змог сабе купіць компік, каб запускаць на ім GTA 6. Яна хутка выйдзе. Мне трэба больш данаціць. Данаціць. Сабе гэтае пытанне адрасуй, калі ласка. А не ў першай, а не ў другой частцы аўтар якраз больш на баку ГГ. Который всего лишь ехидно улыбается. И не придав этому особого значения, мы отправляемся в отель к русской мафии. Там снова шмаляем во всех из огнестрела. И на втором этаже мы снова видим уборщика, но уже другого. Однако он тоже ничего не говорит, а лишь тянет лыбу. Возвращаясь с задания, Джекет заезжает к бороде. Заўсёды гэтыя прыбіральшчыкі. Самыя нізкія пашвары сярод усіх прафесіяў. Базёйд. Ён звар'яцеў яшчэ да пачатку забойстваў, але агулам тэма гвалту, канешне, уздымаецца. Прычым менавіта ў тым ключы, што гэта нешта такое жывёльнае, седзячае глыбока, што нам падабаецца гвалт свядома ці падсвядома. Окей, я гэтага не пабачыў у гульні. Чыста на ўзроўні эмацыйным. Мне падалося, што чым больш людзей мы забівалі па ходзе сюжэту, тым больш галюноў пачынала з'яўляцца і больш праблемаў у прыватным жыцці галоўнага героя. Видеопрокат. Тот говорит, что в Майами захлестнула волна убийств. Причем страдает от этого в основном русская мафия. Ну а затем, как обычно, он дает Джекету кассету с кинчиком со словами «Друзья для того и существуют». А наш главный герой уезжает к себе домой. Следующий вызов поступает 23 мая. Джекет отправляется на точку и полностью зачищает дом от русской мафии. Однако на этот раз на последнем этаже звонит телефон, в котором Джекету говорят срочно ехать в офис телефонной компании Phone Home. Приехав туда, мы видим, что возле входа... гэта не канон, я их не забивал в конце. Туда припаркован мотоцикл. Это неправда. Плюс мужик, якога я забил, один, и он валялся прикладно тут. Приехав туда, мы видим, что возле входа припаркован мотоцикл. А Дарэчы, цікава, што ў гэтай за хуйня была ў прынцыпе-то. Гэта была адзіная локацыя, на якой NPC нас не атаковали. Внутрь мы видим, что все сотрудники компании жестоко убиты. Дойдя до офиса директора компании, мы видим, что рядом с трупом директора в компе шарится мужик с байкерским шлемом на голове. Он агрится на Джекета и нападает. Вооружен он метательными ножами и тесак... Ну да голова ж фактычна едзе пасля такіх рэчаў, што галоўны герой праходзіць у гульні і ў першай, і ў другой частцы, дзе паказаны падзеі перад першай датычнай яго. Пытанне павінна палягаць не ў тым, ці гэты сюжэт з'яўляецца рэалістычным, таму што сапраўды, калі чалавек шмат забівае ў сваім жыцці, ён, ну, па-першае, ён ужо з самага пачатку трошки асаблівы, а па-другое, ну, ён можа звар'яцець у выніку тых ці іншых траўмуючых яго падзеяў, тых ці іншых відовішчаў, але гэта мастацкі твор. Ён не працуе як рэальнае жыццё, не працуе як рэальная паталогія, якая развіваецца на працягу сюжэту. Ён працуе як проста набор пасылаў, якія аўтар сам у сваёй галаве звязвае, нават калі ў рэчаіснасці яны абсалютна ніяк паміж сабой не павязаныя, і падводзіць пэўныя высновы, навязвае свой пункт гледжання, або прынамсі зацягвае цябе ў пэўную дыскусію. Дык вось дыскусія наконт таго, што забіваць свайго ворага гэта тупіковы шлях, мне не падабаецца, таму што, ну, блядь, гэта не тупіковы шлях. Вось ты забіў свайго ворага, і ён мёртвы нахуй, і ён табе не прыносіць шкоды. А пакуль вораг жывы, блядь, ён пастаянна будзе табе падсіраць. І не забіваць яго, гэта рашэнне, якое можна прымаць толькі калі ты вельмі маладушны чалавек. Або вельмі маладушны кіраўнік дзяржавы, вельмі маладушны прадпрымальнік. Карацей кажучы,
маладушніцтва такое со сваім ворагам прыводзіць да таго, што больш людзей, якія табе будуць блізкія, якія для сябе дарагія, будзе паміраць. Гэта ракавая дыскусія, блядь, і гуманізм не працуе. Добрый дзень, добрый ранец, 21 стагоддзе, блядь. Поэтому игроку нужно грамотно кайтить байкера и бить ему в щи клюшкой для гольфа, когда противник побежит вытаскивать нож из стены. Сделав так 2 раза, мы побеждаем в драке. Байкер говорит, что этого не может быть, я был так близок, а Джекет хладнокровно разбивает голову противника клюшкой для гольфа. После Ну і зноў ж таки, наколькі я зразумеў, сюжэт заключаецца ў тым, што людзі, якія тэлефануюць розным персанажам, каб яны забівалі русакоў, у выніку арганізуюць гэтую справу так, каб адны, я не ведаю, як іх назваць, адны забойцы забівалі другіх забойцаў. То бок забойца русні ў гэтай гульні гэта не герой, які павінен жыць як мага даўжэй і працягваць ачышчаць свой горад ад мафіі. Гэта хуй, якога можна скарыстаць, а потым, блядь, дэзактываваць, раз'ебаць яму башку з дапамогай іншага чалавека, якога ты таксама выкарыстуеш, а потым нахуй выкінеш. Неясна. Ну, я магу зразумець, што хутчэй за ўсё гульня там яшчэ пра шэрую мараль, хуяль. Я выказваю свае эмацыйныя інтуіцыі зараз. То бок, як я б хацеў, каб гэтая гульня выглядала. То бок, ну, по-моему, піксельныя усялякія гура пастралюшкі, паразушкі, хуй-наваратнюшкі, яны павінны прыносіць радасць. То бок, гэта весела. А калі на палове гульні ты пачынаеш успрымаць нейкі сюжэт, блядь, пра тое, што ў галоўнага героя паехаў у дах, і ён, блядь, вымушаны там мірыцца з тым, што ягоную дзяўчыну нахуй разанулі. Праз тое, што ён займаецца гэтымі, ну, злачынствамі фактычна. Ты губляеш фан. Табе пачынае здавацца, што, ну, блядь, мабыць, гэтага хуя не трэба забіваць. Мабыць, таго хуя не трэба забіваць. Мабыць, блядь, у прынцыпе, можна прайсці ўвесь узровень, нікога не забіўшы. І гэта пачынае быць, блядь, пытаннем, якім ты задаешся. А нахуя? Лол, гэта кампутарная гульня. Так задавацца пытаннем, блядь, ці варта забіваць хуёў у якой-небудзь GTA-шцы. Хуенна, блядь. Гэта ж не РПГ гульня, правильно? Это просто, ну... Просто слэшер такі. Я не думаю, што пасыл у гульні гуманістычная. Ну, хацелася б аргументы. Слухай, ну ты занадта спрошчваеш, тут яно набліжана да рэальнага жыцця, інакш не цікава было б проста. Не ведаю. Па-моему, гульня пра тое, як Чалікс прыходзіць і выразае русню, было б, ну, тыпу, норм. Нешта кшталту карацеля таго ж. Чаму не? Карацель гэта досыць паспяховая франшыза. У карацелі акурат ніхуя няма пра то, што гвалт параджае, гвалт, хуялт, блядь, ябалт. Не, просто прыходзіць, блядь, чалавек і ўсе праблемы вырашае тым, што ён забівае нахуй злачынцаў. Пасля гэтага праблемы знікаюць, што характэрна. Ну, вось, а калі яны не знікаюць, калі ён праяўляе міласць да сваіх ворагаў, вось як у серыяле «Карацель», калі ён не забівае свайго пабраціма ў канцы, дазваляе яму жыць з расквашаным ебалам. Нібыта для таго, каб ён памятаў, якія злачынствы ён здзейсніў, каб яны пакінулі след на ягоным твары. Так ён потым ніхуя і не памятае праз тое, што, ну, амнезія адбылася праз траўму мазгоў. Дык яшчэ і пасля таго збягае з клінікі і пачынае хуярыць людзей зноў. На гэтым пабудаваны сюжэт другога сезону. То бок, праява літасці да свайго ворага і, ў прынцыпе, да людзей, якім проста падабаецца з ніхуя забіваць
усіх навокал, ну, будзе прыводзіць да таго, што ён працягне забіваць людзей. Так бы мовіць, Бэтмен у супрацьстаянні з Джокером забіў нашмат больш людзей, чым Джокер. Таму што, блядь, дазваляючы Джокеру жыць, ён, блядь, дазваляе яму далей здзяйсняць свае забойствы сотняў тысяч людзей. Ну, в залежнасці там ад канкрэтнага мульта, ад канкрэтнага коміксу па-рознаму, але забіваць вельмі, блядь, шмат людзей просто по приколу. І на гэтым будуецца ўвесь гуманізм, так званы. То бок мы не забіваем злачынцаў, таму што забіваць гэта хуёва, а тое, што ён, блядь, потым працягвае здзяйсняць свае злачынствы, працягвае забіваць яшчэ больш людзей, нам поебаць. Ну, галоўнае стаять у белым паліто и нюхать бебру помытую. Чего едет в бар к Бороде? Борода начинает нам на что-то намекать, говоря, что у него плохое предчувствие, и он не чувствовал этого с тех пор, как он вернулся из Сан-Франциско. После этого он предлагает своему другу Джекету бесплатный напиток, а наш главный герой, хлебнув пивка для рывка, возвращается домой. Следующая глава снова начинается с диалога с таинственными ребятами в масках. Ричард снова не церемонится с главным героем и не собирается давать ответы на заданные им ранее вопросы, однако теперь он дает главному герою 3 предсказания. Первое. Кто-то, кого ты знаешь, на самом деле не тот, за кого ты его принимаешь. Второе. Да это тёлка 100%, я яшчэ тады казаў. Скоро у тебя отберут то, что принадлежит Шлюха нас сдала. тебе. И третье, 21 июля ты проснешься в большом доме. И да, эти события так или иначе случатся, так что держите их у себя в голове. Еще помимо этого, Ричард говорит Джекету, что следующая их встреча будет Мазач, ты споживаешь алкоголь? Ну, перыядычна, так? последней, что бы это ни значило. 27... Я споживаю алкоголь толькі калі ёсць кампанія, у якой людзі спажываюць алкоголь. То бок... Нягледзячы на тое, што некаторыя віды алкаголю мне падабаюцца чыста па смаку, я не спажываю яго, я не купляю алкаголь да хаты, каб яго піць у самоце. Выключна ў якіх-небудзь барах, рэстаранах, на якіх-небудзь карпаратывах, там дзе людзі п'юць, ну я таксама п'ю, таму што цвярозам сярод людзей, якія выпіваюць, прыходзіцца досыць няёмка. Мне больш за ўсё падабаюцца, ну калі пра піва казаць, піва мне падабаецца толькі чэшскае, і то калі там нейкія мадыфікацыі піва, то бок піва мне не падабаецца зусім. А калі казаць пра мацнейшы алкаголь, то я аддаю перавагу розным відам салодкага алкаголю. Мне падабаюцца наліўкі усялякія, бальзамы, мне падабаюцца віскі. Не ведаю, ці віскі можна назваць салодкім алкаголем. Ну, прынамсі, віскі мне падабаецца. Вось. Віно так сабе, шампанскае таксама так сабе. А вось салодкія алкаголі гэта база. Гэта топчык. Мая. Снова сообщение. Прынамсі ў тых колькасцях, у якіх я яго спажываю, а гэта, ну, літаральна пару раз на год. То бок фактычна можна казаць, што я не п'ю. И на автоответчике. На этот раз нам нужно поехать в клуб и в кавычках подменить диджея. Судя по тому, что девушка перебралась жить в комнату Джекета на соседнюю кровать, отношения у них задались и живут они вместе неплохо. Ну, там ложки так и не сдвинуліся, то бок. І потым яна палову часу, блядь, мылася і глядзела тэлебачанне. Гэта так сабе стасункі. Джекет отправляется на дело, и под зажигательный тречок «Майами Диско» от Пертурбатора зачищает весь клуб от русских бандюганов. После этого он заезжает в магазин. Гэта гульня, яна разлічаная хутчэй на праходжанне сам-насам. Калі ты сядзіш, просто удупляеш там, звяртаеш увагу на нейкія дэталі канкрэтныя. А вось так, каб на стрыме гамаць... В Бороде, однако потихоньку начинает твориться трешак.
В стороне лежит труп байкера, Борода говорит, что происходящее нереально. После этого на экране появляются помехи, и Борода, как ни в чем не бывало, приветствует Джекет и разрешает взять любой товар с полки, как всегда, за счет заведения. Взяв товар, Джекет возвращается домой. Следующий телефонный звонок происходит 31 мая. Джекет отправляется ломать лицам бандюкам, однако теперь в дело вмешивается спецназ, который нападает на притон одновременно с Джекетом. Быстро сматываемся из здания, стараясь не попасться спецназовцам. Садимся в машину и едем в пиццерию к Бороде. Трешак продолжается, и на входе нас встречает гангстер-зомби без нижней челюсти с его собакой-зомби. А пройдя дальше к кассе, мы видим, что на кассе стоит уже не Борода, а неприятный лысый тип, которого зовут Рихтер, а само тело мертвого Ну, одразу бачно руснявое ебало. Бороды лежит рядом. Рихтер грубо говорит Джекету, чтобы Да, это нереально все, это просто дыванок таки постелили. шел, потому что пиццерия закрывается. Джекет в ахуе от происходящего садится в машину и уезжает домой. Горячим летним днем 3 июня 1989 года Джекету на автоответчик поступает очередная просьба о зачистке штаба русской мафии. По телефону Томас из центра релаксации просит нас подменить сотрудника, ушедшего на больничный. Ну и естественно едем по адресу и подменяем сотрудника, ушедшего на больничный. После прохождения уровня мы заезжаем в видеопрокат. Рядом с кассой снова лежит окровавленное тело Бороды, а Рихтер, заменивший Бороду на кассе, начинает доебываться до Джекета. Главный герой понимает, что иметь с этим делом он не хочет, и поэтому он садится в машину и уезжает домой. 8 июня раздается еще один звонок. В комнате главного героя мы видим, что кровать девушки и кровать Джекета сдвинуты вместе, что все ж таки было такое, ну наши себе подзабыл. заставляет переживать за их отношения больше, чем за свои. Подзабыл. О, привитание, мозговой суп. Выйдя из комнаты, мы видим, как в холодильнике роется зомби, который посылает Джекета нахер. Идем к телефону и отвечаем на Чему я звонок. называю их зомби? Это ж не зомби, это просто, блядь, ягонные успамины. Успамины людей, яких ён захуярил власноручно. Это ж не литерально живые трупы. Получив адрес, мы направляемся на разборку с очередной бандой русской мафии. Развалив кабинеты на всех этажах здания, мы спускаемся вниз и пересираемся от резкого появления фургона, который Я так само перасрался, блядь. влетает в здание. Успешно уклонившись от Тобто фактычна вся гульня з'яўляецца просто успамінамі вось гэтых апошніх мілісекундаў перад тым, як яго збівае машына нахуй, раз'ёбвае ягоныя ўнутранасці, ягоныя вантробы по всей подлозе. фургона шкеримся за стеной и убиваем противников, влезающих из него. Што гэта за хуйня такая? Я вось гэтага не памятаю. При этом уворачиваемся Хаця, от коктейлей Молотова, окей, гэта коктейлі который в Молотова. вас кидает водитель. Расправившись с бандюками, добираемся до водителя, который просит пощады. К его сожалению, Трахаем. Джекет оказывается парнем невеселым, и переломав водителю все кости, главный герой сжигает водилу заживо, а затем База. отправляется в бар за выпивкой. Осуджаю гвалт. Но тут мы видим, что в баре сидят только зомби-гангстеры, а за стойкой стоит Рихтер, прогоняющий главного героя из бара, Блять, чаму ён называе их зомби, нахуй? потому что сегодня день только для VIP-персон. Джекет возвращается домой и Хочется процитовать Шона з фільму Shaun of the Dead. Не кажы гэтае Z слова, поднимается потому к что это тупо. себе на этаж. Зайдя в квартиру, он обнаруживает тело своей убитой девушки в ванной. Главный герой заходит в гостиную, в которой на диване уже сидит мужчина с маской крысы на голове, у которого на коленях лежит УЗИ с глушителем. Сказав Джекету, что пора с этим покончить, он стреляет в голову протагонисту, и Джекет умирает. Да уж, ну в общем, хорошая игра, как бы всем советую, вот. Ну ладно, далее мы видим, как Джекет выходит из своей комнаты и идет в гостиную. Там он видит собственное тело, но на диване уже сидит Ричард. Происходит та самая последняя встреча Ричарда и Джекета. Так, там просто Чаликс у массы пацука сел на канапу, а канапа была зашкваренная. Вось вам и перманентная помста. Ричард Мгновенная. говорит, что дальнейшие действия протагониста не будут иметь никакой цели, потому что он не видит цельной картины, и что во всем произошедшем виноват сам Джекет. После этого он говорит, что Джекету нужно немного отдохнуть, и главный герой выходит из квартиры. Пройдя дальше, мы приходим к больничной койке, на которой лежит тело Джекета, а сам, если его можно так назвать, дух, падает на колени, и его голова взрывается. Алла в варшаўскай тусоўке.
Нам Дзякуй. показывают, что Джекет лежит в коме после Ты пидорас. Противоразей, коли ласка. операции. В палате главного героя находится врач и полицейский. Из их разговора мы понимаем, что мужика в маске крысы поймали копы и держат его в полицейском участке, потому что подозревают его в серии убийств. Однако крыса, как бы это парадоксально ни звучало, отказывается давать показания и вообще как-либо сотрудничать со следствием. Поэтому полицейский хочет допросить Джекета, когда тот придет в себя. 21 июля, как и предсказывал Ричард, Джекет приходит в себя и, встав с койки, очень технично сбегает из клиники. Он добирается до своего дома, заходит внутрь и переодевается в свой обычный прикид. Ну а дальше он идет мстить. Приезжаем в полицейский участок и уничтожаем копов под заводной трючок одного из моих самых любимых исполнителей, Скэтла. Зачистив 2 этажа, поднимаемся на 3-й, где нас ожидает шеф полиции в качестве босса и посаженный на бутылку мужик-крыса. Прикончив шефа полиции вместе с его подручными, мы идем в камеру к крысе, и им оказывается Рихтер, ну тот мужик, А по якой чарзе відэа? Гэта по другой. который появлялся вместо Дарэчы, я забыл вам закинуть спіс відосаў у чат. Трымайце. Дарэчы, мабыць, мне трэба гэты спіс, блядь, просто закидывать адной са спасылак у апісанні стрыму. Мне гэтая думка гениальная не прыйшла ў галаву чамусьці. Вось, але прынамсі замацаваць у чаце я гэта магу. Такс. бороды. Рихтер пытается задобрить Джекета, говоря, что и ему поступали похожие звонки, и он всего лишь выполнял то, что ему говорили. Джекет ударяет Рихтера в лицо кулаком, после чего Рихтер просит прощения у Джекета за все, что он сделал, а также сообщает, что у полиции есть инфа по поводу источника звонков. У игрока появляется выбор: забрать документы из участка, пощадить Рихтера и уйти, или же добить засранца. Если отталкиваться от канона, то Рихтера нужно пощадить, потому что он неплохой парень и был вынужден выполнять задания. Во второй части мы поговорим об этом поподробнее. Так что оставляем Рихтера в участке, а сами едем домой. Дома Джекет внимательно изучает документы, взятые в полицейском участке. Я, дарэчы, не памятаю, я яго забіваў ці не. В них указывается адрес казино Monster Track, По-моему, не. куда и направляется протагонист. Приехав на место, мы Хотя... Не, здаецца, ўсё ж таки я яго забіў, я яго стрельнул. Стрельнул. видим, что казино охраняет русская мафия. Уничтожив всех бандитов, мы идем к офису управляющего казино. Тот умоляет Что думаешь про Хвайла Эйнштейна? Ничего не думаю, мне поебать абсолютно. Блять, там гэта Хвайла Эпштейна, блять, кожны раз новые, нахуй, кожны раз новые имена там з'яўляюцца. Это просто некая мулька. Мне закрадаюцца подозрения, что насамрэч ніякіх Хвайлаў Эйнштейна не існуе. Просто СМИ пагражаюць вядомым людям, што яны будуць пра іх распаўсюджваць дэзінфу, нібыта яны педафілы. Вось і ўсё. Вось а мы Хвайла Эйнштейна. Джекета взять деньги из сейфа и оставить его в покое, при этом пытаясь добраться до пистолета, который лежит у него в столе, но спотыкается и падает на жопу. Под страхом смерти он называет Джекету адрес особняка, в котором находится главарь русской мафии, он же Батя. Дарэчы, анімацыя мне падабаецца пра маяк у Фалаўце у першай і другой частках. А Джекет, получив все, что требуется, избивает до смерти управляющего казино и едет в особняк. Я б пагуляў у Fallout у такім, не ведаю як это назваць, не дэкарацыі, не інтэрфейс, на такім движку, на такім, як гэта по-беларуску сказаць, движок, рухавік, магчыма. Пайшоў дэмэдж кантроль ад маянеза, так. Заўтра пабачыце ў навінах пра мае паходжанне на выспе Эйнштейна з усімі іншымі вядомымі фізікамі, як мы там самыя маладыя
толькі некалькі хвілінаў таму распаўшыеся часткі, так мы іх страпонілі просто да анігіляцыі. Рухавік, ну, мабыць, рухавік. Приехав в особняк Бати, он убивает 3 охранников на первом этаже и поднимается на второй. За столом сидит Батя, рядом с ним находится его Энджин гэта рухавік, усё так. Окей. ниндзя-телохранительница, а спереди сидят 2 пантеры. Батя сразу понимает, кто такой Джекет, и спускает... Агулам хуйня про файлы Эйнштейна, гэта контент по типу, блядь, видосов Петрухина про разоблачение нахуй Тихановской, видосы оппозиционеров про охуительные доследования про режим Лукашенко. Камон, блядь, гэта просто хуйня, якую уже немагчыма слухаць. Гэта як навіны про коронавирус у 26-м годзе. Это просто люди скіпаюць постоянно, калі бачаць у стужцы. Потому что там, по-першае, блядь, 99 инфы гэта просто выдуманая з головы хуйня, пиздёж. А по-другое, яно значэння ніякага не мае. То бок людзі, якія, блядь, усе разумеюць, ім не трэба тлумачыць. А людзям, якім трэба тлумачыць, яны ніхуя не зразумеюць ніколі. Камон. Плюс гэта заўсёды антыфан-кантэнт. Заўсёды кантэнт ад людзей, якія будуць табе даказваць, што, блядь, секс з 16-гадовай дзяўчынай гэта нібыта педафілія. Пры тым, што гэта з абсалютна ніякага пункту гледжання педафіліі не з'яўляецца. І ніхто далей не будзе разбірацца, нават калі гэта сапраўдныя файлы, нават калі там сапраўды змешчаныя сапраўдныя факты аб тым, як вядомыя прадстаўнікі палітычнага жыцця, бізнес-жыцця Амерыкі і іншых краінаў гвалцілі дзяцей, ніхто не будзе сур'ёзна ўспрымаць гэтую інфармацыю. Таму што разганяюцца тэйкі па тыпу таго, што, блядь, педафілія гэта любы, блядь, секс з чалавекам, які цябе маладзейшы на шмат гадоў. І ўсё. Нікому гэта не цікава, ніхто гэта не ўспрымае ўсур'ёз. Навіны пра файлы Эйнштейна абмяркоўваюцца ў твітары, блядь, выключна ботамі нахуй. Вось дзе, а тут я ўжо гатовы закоўпіць гэтую тэму ботамі, таму што гэта нават і не копіум, просто ўсім насраць на файлы Эйнштейна. Поебать, абсолютно. Допустим, заўтра яны знойдуць фоткі, дзе Трамп трахае дзяцей, відосы нават. Камусьці будзе на гэта не поебать. Всім насраць. Блядь, сачыце за сваімі дзяцьмі, каб іх не трахаў Дональд Трамп. Ну, вот что могу вам сказать. На него своих пантер. После того, как Джекет расправляется с пантерами, в бой вступает телохранительница. Сломав ей лицо, мы подбираем ее метательный нож. Это контент, он не моцна адрозніваецца ад контенту по типу мету, про тое, хто каго згвалціў, хто каго да чаго прымусіў. Блядь, гэта вашыя праблемы, алё. Вас да гэтага прымушалі, вы мелі, блядь, магчымасць не прымушацца. Ідзіце нахуй. Всё. Это не павінна быць цікава шырокаму грамадству. И прячемся за колонной, потому что Батя начинает шмалять по нам из автоматов. Выждав момент, закидываем в него 2 метательных ножа, парализуя ему руки. Однако, как мы знаем, русские не сдаются, и Батя достает пистолет и выносит себе мозги, лишая Джекета удовольствия лично убить его. После этого на столе у Бати звонит телефон. Подняв трубку, Джекет понимает, что в особняке остался еще отец Бати, то есть дед, пожилой авторитет. Джекет берет пистолет Бати, поднимается на 3-й этаж и видит деда, который сидит в инвалидной коляске. Дед говорит, что ему за все очень-очень жаль и что он уже смирился с такой судьбой. После этого он говорит: делай то, для чего ты сюда пришел, и Джекет убивает деда выстрелом в голову. После этого наш главный герой идет на балкон, закуривает сигарету, достает полироидную фотографию, а затем выбрасывает ее. Подробнее об этой фотографии вы узнаете во 2-й части. Камера провожает фотографию и начинаются титры. А як вось па гэтай хуйні, блядь, у некалькі пікселяў можна зразумець, што гэта фотаздымак? Скажите, калі ласка, калі не азнаёміцца з сюжэтам другой часткі. Но это еще не конец. Таким образом заканчивается только сюжетка Джекета и начинается небольшая сюжетка за байкера.
Да-да-да, именно того байкера, которому мы клюшкой выбили в мозги в офисе телефонной компании. Сюжетка байкера целиком и полностью завязана на разгадке тайны, что это за звонки и кто за всем этим стоит. Все начинается 13 мая 1989 года в баре, в котором байкер допрашивает бармена, у которого есть Допрашивает, так, в стиле Эйнштейна. маска свиньи. Бармен отсылает байкера в ресторан «Голубой дракон», говоря, что он найдет ответы там. Байкер прибывает в ресторан и убивает всех русских бандитов внутри, а затем находит мужика, на которого ему дал наводку бармен. Мужик говорит, что не знает, кто стоит за этими звонками, и говорит, что он всего лишь помогал устанавливать им оборудование в компании Phone Home, чтобы они могли звонить кому угодно. Также он говорит, что, возможно, люди, которые стоят за этими звонками, находятся в какой-то идеологической секте. Байкер щадит мужика и уезжает на своем мотоцикле. 16 мая ему поступает звонок на автоответчик. Там его просят доставить посылку Ну там, до речі, нават выбору не было яго хуйнуть. клиенту по указанному адресу. Байкер отправляется выполнять Пры тым, што чамусьці пад канец ёсць выбор не хуйнуць людзей, якія працуюць у гэтым тэлефанічным цэнтры. Хуйня, задание, короче. после чего возвращается домой. 23 мая байкеру на телефон снова оставляется сообщение, однако теперь, прослушав его, он едет не выполнять приказы, а едет в офис компании Phone Home. Зайдя в здание, он убивает всех сотрудников по пути, а затем доходит до кабинета Ну, гэта неправда. директора. Тот молит Можно не забивать. байкера о пощаде, но главный герой все же предпочитает прикончить Жиробаса. После этого байкер начинает взламывать компьютер директора и находит адрес места, откуда поступали все звонки. Но, как мы помним, в этот момент в комнату врывается Джекет. Однако на этот раз в бою оказывается сильнее байкер, и убив Джекета, он уезжает домой. Да-да, я знаю, что у вас появились вопросы, типа, как же так, мы же видели, что Джекет убил байкера. Тут все немного сложнее, сейчас мы с этим разберемся. На следующий день байкер снова получает звонок, однако теперь он едет по адресу, который он узнал в офисе Phone Home. Приехав туда, он видит уборщика, который, заметив байкера, убегает в комнату. Тут стоит сказать, что для того, чтобы узнать правду о том, что тут на самом деле происходит, вам нужно на каждом уровне собирать спрятанные на них буквы, а затем сложить все, что Блять, гэта так яны выглядалі. происходит. Вам нужно на каждом уровне собирать спрятанные на них буквы, а затем сложить Ёб все, твою мать. Вось гэты піксель нахуй. Гэта літара? А чым гэты піксель адрозніваецца, напрыклад, ад гэтага пікселю? Ад гэтага пікселю, блядь. Ахуенна. Першая ў свеце гульня для аутыстаў. Дзякуй. происходит. Вам нужно на каждом уровне собирать спрятанные на них буквы, а затем сложить все 16 букв в нужном порядке, чтобы у вас получилась фраза I was born in the USA. В таком случае перед спуском в канализацию вам надо будет подойти Ладно, насамрэч я піздануў лішняга. Любая кампутарная гульня для аутыстаў. к компьютеру, и тогда диалог с уборщиками откроет вам настоящую правду. Есть такая патриотическая организация 50 благословений. Они преследовали цель уничтожить русскую мафию на территории США. После поражения Америки в войне с Советским Союзом эта организация ушла в подполье и действовала очень скрытно, вербуя людей при помощи листовок и вербовщиков. Люди, которые подписывались на помощь этой организации, думали, что они подписываются на что-то вроде Америка для американцев, домой русские. Второго Сан-Франциско. Американскими ботинками по русским задницам. Марш американской гордости. Слухайте. Некая альтернативная Америка, походу. Это Америка у свете, где не існує нелегальной миграции. патриотического клуба. А что-то как-то у тебя особо нет прироста подписчиков. Правда? Нихуя себе. Это ты мне в очі зараз открыл. Блять, у меня нема прироста подписчиков. Пиздец, як жить. Так, охуенно. Нічога той факт, што я стрымлю на беларускай мове. Пры гэтым, ну, я насамрэч нават не скаржуся. Мяне гледачоў-то хапае насамрэч. Донатаў хапае.
І вырашае ўсё не колькасць падпісчыкаў, не колькасць анлайну, вырашаюць усё эксцэнтрычныя данатары на гледачах, якія гатовыя ўсё гэтую тэму акупаць. Вось табе не падабаецца, што ў мяне падпісчыкаў новых няма, а тым часам мы глядзім зараз гэтае відэа за грошы. Як і амаль любое відэа, якое я гляджу на сваім канале. Я яго не праглядаю бясплатна. Што ахуительна, на мой погляд. Пры тым, што я асабліва ніякіх вялікіх інвестыцыяў у такую творчасць не раблю. Абсалютна. Вось. Ну, у цябе таксама, дарэчы, падпісчыкаў ты кот наплакаў, улічваючы твою біяграфію, улічваючы твае заслугі. Тебе там колькі? На 200 штук подписчиков больше, чем у мяне. Камон. Даўно на глядачох, а вы думали... Да не, я просто прошлый раз заходил месяц назад, и примерно так же было развитие все-таки. Бля, ну... У мяне гэты месяц ідзе актыўная падрыхтоўка да экзаменаў і сесія. У мяне просто няма часу на тое, каб запрашаць новых людзей, дамаўляцца пра нейкія конфы, піліць лекцыі, якія маглі б там некаторых людзей таксама, хаця ў меншай ступені. Всё ж таки у мяне мадэль прасоўвання каналу такая, што я запрашаю вядомых персанажаў на свае трансляцыі, яны прыносяць з сабой сваю аўдыторыю. Потым я гэтую аўдыторыю акучваю, паступова яе прыстасоўваю да свайго контенту, частка ад'язджае, таму што гэта контент не для іх. Частка там можа застацца, і найбольш лаяльная частка прыйдзе глядзець мае лекцыі па неўрабіялогіі, дзеля которых, у прынцыпе, мой контент і існуе фактычна, таму што калі у майго каналу ёсць хоць нейкая пазітыўная павестка, то яна менавіта там. Гэта ўсё хуйня, гэта просто фан. Каб людзі не лівалі. Таму што калі б я рабіў выключна адукацыйны контент, ніхто, блядь, нахуй гэтым не цікавіўся ніколі ў жыцці. Такіх каналаў былі спробы стварыць шмат разоў на Ютубе, усе яны зараз ляжаць, праіснаваўшы некалькі месяцаў, блядь, з нулём праглядаў і без відосаў абсалютна. Некаторыя з іх нават увогуле выдаляюцца цалкам. А мой канал існуе больш за год, і аўдыторыя толькі расце. Яна расце павольна, але расце. Просто, такая дынаміка развіцця беларускіх каналаў. Гэта проста рэальнасць, у якой прыходзіцца існаваць. Вот это правильный подход. Ну вось. Усе беларускамоўныя ўжо падпісаліся, тут няма больш куды расці. Ну, а мабыць і так, мабыць і так. Мабыць, моя ідэя, мой, в прынцыпе, праект медыйны, ён абсалютна бесперспектыўны, нікому ён не будзе цікавы, і праз некалькі год я просто закіну стрыміць. Такое таксама магчыма. Такое жыццё, ёпта. Просто мне падавалася і падаецца ўсё яшчэ, што контент по тыпу майго, ён унікальны, ён займае унікальную нішу. Ёсць людзі, якія гатовыя глядзець мой контент і не гатовыя глядзець ніякі іншы беларускамоўны контент, таму што ён іх заёб, ён ім не цікавы. То бок я просто упэўнены, што на маіх стрымах ёсць людзі, якія глядзяць з беларускага контенту толькі мяне, выключна. І на гэтым, у прынцыпе, я і будую сваю медыйную кар'еру. На тым, што я займаю нішу, якую больш не займае ніхто. А калі б мне прыйшлося ствараць контент на якой-небудзь іншай мове, то мне прыйшлося б шукаць больш актыўна якую-небудзь унікальную нішу ўнутры іншай мовы. А гэта не тое, каб проста. Калі б я рабіў контент па-расейску, то я быў бы не тое, што другасным стрымерам, я быў бы стрымерам катэгорыі F, нахуй, а то і далей, катэгорыі Z. Таму што
Таму што стрымеры, якія глядзяць відосы у расійскіх медыа, гэта проста, блядь, кожны другі. Стрымеры, якія распавядаюць нешта пра навуку, у тым ліку пра нейрабіялогіі, таксама існуюць. Гэта які-небудзь Владзімир Аліпаў робіць досыць якасны контент. У кантэксце нейрабіялогіі нашмат якаснейшы за мой. Шчыра кажучы, у яго проста кампетэнцыяў больш. Калі б я рабіў контент на польскай мове, то зноў ж такі з'явілася пытанне, а канкрэтна што я магу сказаць польскай аўдыторыі, чаго яна яшчэ не чула і не ведала, і за чым яна яшчэ не сачыла актыўна. Пытанне. Пры тым, што я-то у Польшчы жыву, ну, колькі? Гады 4, не так даўно. І не тое, каб я наблізіўся максімальна да таго, каб разумець польскага спажыўца медыйнага. Застаецца адзін выбар. Стрыміць на мове, якая не вельмі распаўсюджаная ў інтэрнэце, але прынамсі на якую існуе нейкі попыт, хаця б нейкі, хаця б некалькі людзей ёсць, якія гатовыя за яго плаціць. Вось. Мой контент, ён мог бы існаваць проста на некалькіх, зноў ж такі, як я ўжо узгадваў, некалькіх эксцэнтрычных мецэнатаў. На некалькіх эксцэнтрычных мецэнатах ён мог бы існаваць. І ўсё. Гэтага б ужо хапіла. Гэтага б ужо было дастаткова. Вось. Магчыма, я калі-небудзь заб'ю на гэты хуй. Магчыма, гэты эксперымент, які зараз фактычна адбываецца, ён прывядзе мяне да высновы, што не, ўсё ж такі беларускі контент, які я хацеў бы рабіць, ён нахуй нікому не патрэбны. Такое таксама магчыма. Просто мы пра гэта даведаемся праз некалькі год. Таму што нават калі чалавек стрыміць на расійскамоўную аўдыторыю, яму прыходзіцца гэта рабіць вялікі час на 0 чалавек без данатаў. Мяне глядзіць усё ж такі не 0 чалавек, у мяне не 0 данатаў. Гэта грошы, конечно, невялікія, але для мяне просто важна, што знаходзяцца людзі, якія сапраўды гатовыя плаціць за такія стрымы. Я глядзеў шмат розных стрымоў і шмат розных стрымераў беларускіх, і ёсць адчуванне, што я ў прынцыпе самы акупальны стрымер з усіх. То бок нікому столькі не данаціць. Сярод беларускіх стрымераў я чалавек, якому найбольш данаціць. Большасці беларускіх стрымераў у прынцыпе не данаціць, у іх нават такой опцыі няма заданаціць, таму што яны, напрыклад, жывуць у РБ, або з якой-небудзь іншай прычыны не пакідаюць сваіх рэквізітаў. Выбачаюся, блядь, у мяне нос чэшацца просто пиздец. Я, мабыць, хварэць буду у бліжэйшыя дні. Але нават людзі, у якіх такая магчымасць ёсць, ніхуя ж не данаціць. Я ж быў на гэтых стрымах. У каго ёсць іншы досвед, можаце падзяліцца, канешне, ў чаце, але на мой погляд, просто я адзін такі, што прымушае задумацца. Нягледзячы на тое, што нібыта ў мяне гледачоў няшмат. З гледачамі трэба працаваць, нават калі іх няшмат. Калі ты іх прывучаеш да лаяльнасці, да таго, каб яны глядзелі кожную твою трансляцыю. У мяне ёсць такія, я ім вельмі ўдзячны. Прывучаеш да таго, што стрымера трэба падтрымліваць фінансава. Іначай, блядь, ніхуя не будзе стрымоў, ніхуя не будзе контентаў. Это таму у мяне, блядь, відосы ўсе, якія мы глядзім. Яны хаця б за мізерную нейкую суму, але ўсё ж такі за суму грошай. Тарыф, сам бачыш на экране, гэта там $1 за 10 хвілінаў. Гэта большасць відосаў, якія мы глядзім. То бок мне вышэй за трэцюю чаргу нічога не замаўляюць, звычайна. Гэта вельмі рэдка. Але людзі ўжо прывучаныя да таго, што каб быў контент, ты павінен заплаціць. Гэта твая адказнасць як гледача, калі ты хочаш контент, ты за яго плоціш.
тое з чым не была знаёмая беларуская аўдыторыя, ну прыкладна, блядь, ніколі, таму што ніхто гэтым не займаўся, ніхто не займаўся прывіваннем беларускай аўдыторыі культуры данатаў, культуры вось гэтых напіўкаў, культуры падтрымкі фінансавай, таму што, блядь, людзі прывучаныя да таго, што любы контент, які існуе ў інтэрнэце па-беларуску, так ці іначай праплачаны з дапамогай грантаў. То бок існуе нейкі праект, скажем, ну, канал, вось быў такі канал, называўся двубой гэта на Белсаце. Дамова быў такі канал Дамова, на якім праходзілі дэбаты паміж там вось нацыяналістамі і блядь, сацыял-дэмакратамі, паміж феміністамі і антыфеміністамі. Вось там, дарэчы, беларусіяна выступала таксама неаднакратна, там паміж расейцамі і беларусамі дэбаты. Быў такі праект. Відавочна, праект фінансаваўся праз нейкі грант. Проста нейкія еўрапейскія структуры далі грошы беларускай ініцыятыве. Чым гэта дрэнна? Чым дрэнны такі праект, які не забяспечваецца на грошы аўдыторыі? Дрэнны ён, блядь, тым, што калі ты зараз знойдзеш гэты канал Дамова, увядзеш там па спасылцы, або я не ведаю, ці можна яго зараз у прынцыпе на Ютубе адшукаць. Ён нахуй пусты ўвесь. Там відэа не засталося. Там просто фінансавая падтрымка абрубілася ў пэўны момант, таму што, ну, гранты гэта досыць нестабільная крыніца фінансавання. Просто скончылася падтрымка, і аўтар каналу не проста перастаў відосы новыя рабіць, ён выдаліў нахуй усе відосы. То бок гэта просто, ну не ведаю, колькі ён праіснаваў, ну мабыць год, мабыць больш. Гэта месяцы, ну прынамсі месяцы контенту выходзілі рэгулярна відосы, дэбаты, досыць цікавыя насамрэч па сваім змесце, якіх цяпер ужо няма, іх просто не існуе. Ніхто не стварыў ніякага архіву, усім было похуй. Всім было похуй, таму што аўдыторыя не была прывучаная нават да гэтага. І адпаведна аўтар, які піліў гэты контент, які трымаў гэты канал, ён таксама не меў аніякай зацікаўленасці ў тым, каб яго далей трымаць. А там, мабыць, на відосах засвяціліся якія-небудзь папазіцыянысты, якія, блядь, у РБ катаюцца, ці яшчэ якія-небудзь підарасы, якім тыпу ебалам свяціць нельга. Ну, ён вырашыў выдаліць усё ў пізду. Яно ж усё роўна грошы не прыносіць. Ось. Мой падыход іншы. Мой падыход такі, што я стаўлю на якасць аўдыторыі, я яе прывучаю. Я яе прывучаю данаціць, я яе прывучаю актыўнічаць, я ствараю кам'юніці. Моя задача як стрімера нават не ў тым, каб ствараць контент. Хаця гэта таксама, таму што, ну, ўсё ж такі кам'юніці, оно будуецца вакол нейкага контенту. Але контент, ён павінен быць проста, хоць нейкі. Любы, нават калі б я просто зараз сядзеў і сліну пускаў, блядь, з рота, просто на стол нахуй, і як Дарашенко нахуй, з вачыма ў розныя бакі. Нават гэты контент мог бы зрабіцца такім цэнтрам крысталізацыі для супольнасці людзей, якія будуць паміж сабой ствараць контент таксама. Мемы, якія будуць сядзець у чатах, якія будуць сядзець у войсах, якія будуць ствараць якія-небудзь іншыя мікрапаблосы ў тэлеграме. Гэта ўжо зараз адбываецца. У мяне ёсць там некалькі падсмоктаў, якіх я рыпашчу, якіх там па 20, па 10 падпісантаў. Гэта ахуенна, таму што гэта умацоўвае структуру. Ты можаш спадзявацца на тое, што твой поспех у інтэрнэце, ён, канешне, будзе доўга асягацца. Гэта не фінансавая падтрымка грантам, дзе табе, блядь, і на накрутку нахуй грошы дадуць, накрутку праглядаў, і на рэкляму дадуць грошы. І ты ў кароткатэрміновай перспектыве можаш дасягнуць высокіх паказчыкаў па праглядах, па гледачах. Мой падыход ён іншы, ён доўгатэрміновы. Я на доўгай дыстанцыі расту вельмі павольна, але людзі, якія застаюцца са мной, яны умацоўваюць. Гэта такая, ведаеш, структура з пазітыўным падмацаваннем. Пазітыўная залежнасць. Чым больш гледачоў, тым больш падмацаваная моя структура медыйная, тым больш гледачоў, тым больш яна падмацаваная. Ну, і так далей. Пазітыўная залежнасць. І я, адпаведна, проста дзейнічаю на далёкай дыстанцыі.
Так, зараз у мяне няма гледачоў. Але год таму у мяне было яшчэ менш гледачоў, выбачаюся, я да мікрафону дакрануўся. Год таму у мяне не было гледачоў. У мяне 0 бэкграунду за сабой медыйнага. Тым не менш, вось зараз на стрыме нас глядзіць 8 чалавек. На экране відос, за які заплацілі. У чаце людзі пішуць нешта. Марнуюць свой час. Каб штосьці пісаць, абмяркоўваць. Мой праект, ён не скончыцца на тым, што фінансаванне абрубіцца. Фінансаванне грантамі, таму што ў мяне няма ніякіх грантаў. Але ў мяне ёсць лаяльная аўдыторыя. І чым больш такой лаяльнай аўдыторыі становіцца ў мяне, чым больш яе робіцца, тым больш стабільным будзе, так бы мовіць, прадукцыя контенту, які я раблю. Вось і ўсё. Магчыма, гэта не спрацуе. Магчыма, сапраўды адзінай адэкватнай стратэгіяй для таго, каб весці нейкую медыйную дзейнасць у беларускім медыа з'яўляецца падача докаў на гранты, выбіванне грошаў у еўрапейскіх структураў. Мне гэта не цікава. Я такім займацца не хачу. Я вырас на расійскім ютубе 10-х гадоў, які, магчыма, там на пэўным этапе быў, канешне, праплачаны Крэмлём, але галоўным чынам існаваў усё ж такі за кошт падтрымкі аўдыторыі. І мне праціўна, што большая частка беларускага контенту выпускаецца людзьмі не падмацаванымі нейкімі рухамі знізу ўверх, нейкай рэальнай зацікаўленасці аўдыторыі, а толькі зверху ўніз, уся хуйня. Мне гэта не цікава, то бок нават калі гэта сапраўды адзіная магчымая опцыя для таго, каб піліць контент і неяк на гэтым зарабляць, окей, я просто у такім выпадку знікну з інтэрнэту праз некалькі год. А што калі не? А калі не, то я просто працягну рабіць контент. І буду сведчаннем аб тым, што гэта магчыма, што магчыма не смактаць гранты, а выходзіць на самаакупальнасць. Не объясняю, я же в курсе, сам с 0 до 20 тысяч старый канал нарастил, при том, что хоть и было всего 20 тысяч, но в финансовом плане я жил за донаты. Ну вось. Ты ў любы момант можаш пачаць рабіць контент на нармальнай мове. Польскую тут амаль усе разумеюць. Так. Замосткі, Міраслаў і пару глэкаў з парай баксаў на месяц і можна жыць. Тыпу. Дарэчы, Міраславу яшчэ пастарацца трэба, каб абагнаць іншых маіх топавых донатараў. Мне здаецца, самы топавы ў мяне аковы гатовы, які мне нахуй, выбачаюсь, мне трэба высмаркацца, які мне, ёпта, $72 закінуў на тое, каб я прайшоў Hotline Miami. І зноў ж таки, ось шэры код, ты пішаш не аб'ясняй, фармат стрыму, ён усё ж таки прадугледжвае, што, па-першае, акрамя цябе гэтую трансляцыю глядзіць яшчэ некалькі чалавек, па-першае, па-другое, яшчэ пэўная частка людзей паглядзіць гэта ў запісе. І я гэтую ідэю транслюю, ў прынцыпе, на ўсю аўдыторыю. Нават калі ты мой пасыл зразумеў з першых словаў, з першых складаў, варта пазіцыю ўсё ж такі данесці паўнавартасна. Асабліва ўлічваючы, што мы зараз з табой не піздзім у канфе, а проста праз чат.
Да, донаты это вообще такая лотерея. Одному геймеру западному однажды какой-то шейх задонатил 65 тысяч евро. Так что жди своего шейха, он обязательно придет. Да прыходзіць перыядычна. У меня есть шэраг людзей, якія данацяць досыць вялікія суммы, як я ўжо сказаў. Магчыма, некаторыя людзі вырастуць на маім кантэнце і проста калі яны пачнуць зарабляць грошы, яны пачнуць мне данаціць. Гэта у тым ліку так працуе. Зноў ж такі, з аўдыторыяй трэба працаваць. Калі ты з ёй не працуеш, то ты ёй нахуй не патрэбны. Адпаведна, яна табе ніхуя не плоціць. А вы также топіце за Интермариум или сменили позицию? Вы, гэта хто? Гэта я? У сэнсе так жа. Хацелася б ўсё ж такі удакладнення, дзе канкрэтна я казаў пра Интермариум. Гледзячы на тое, што ты пішаш па-расейску, хутчэй за ўсё... Блять, я толькі зараз прачытаў нікнейм. Васал Николая Росова, блять. Николай Росов, злагіньтеся, калі ласка. Залежыць просто ад таго, што мы называем Интермариумом, разумееш. Калі ты пра мой стрым з убермаргіналам, то я застаўся фактычна на тых жа самых пазіцыях. Так, так. У тым сэнсе, як я разважаў пра гэта на стрыме маргінала, я сапраўды за Интермариум. Ой, нахуй Интермариум, мы тут усе за Великопольшу, за Великолитву. У меня социальная миссия. Вот сегодня стримил акцию совместную белорусско-иранскую и фоток много сделал. Все фото я выставляю в бесплатное пользование. А идеологическая часть в твоем творчестве есть. Я о том, что деньги деньгами, удовольствие, понятно, но высшая цель какая-то есть. Освобождение Беларуси, построение гражданского общества и так далее. У мяне ёсць мэта адна. Я, як чалавек, які навучаецца на нейрабіёлага і плануе звязаць сваё жыццё з навуковай кар'ерай, лічу, што ёсць пэўныя дыскурсы, пэўныя цэлыя наратывы, якія я мог бы прынесці з нейрабіялогіі ў палітычную дыскусію. Моя рубрика «Мозгінез», дзе я прыходжу і чытаю лекцыі, часта я гэта раблю па ўласнай ініцыятыве і абсалютна ніякіх грошай з гэтага не маю. Я планую, каб гэтая рубрика зрабілася нейкім падабенствам, не ведаю, такога палітагляду, толькі з большай асэнсаванасцю, менавіта з пункту гледжання навуковага. То бок я буду разглядаць якія-небудзь выказванні вядомых палітыкаў у галіне біялогіі, нейрабіялогіі. Вось, скажам, разабраць выказванні амерыканскіх палітыкаў наконт таго, што прышчэпкі выклікаюць аўтызм. Вось у мяне ёсць лекцыя пра аўтызм. Я там не казаў пра прышчэпкі амаль што, хаця нават і там, па-мойму, я пра гэта ўзгадваў. Але меркаванне аб тым, што прышчэпкі выклікаюць аўтызм, неправільнае. Маёй задачай ёсць патлумачыць чаму. Але вось ты там пісаў пра асвобождение Беларусі, построение гражданского общества. Мне на гэта похуй. Я не веру ў вызваленне Беларусі, я не веру ў грамадзянскае грамадства ў Беларусі. Я заклікаю людзей перыядычна на стрымах да эміграцыі. Гэта ідэалагічнае напаўненне майго каналу у значнай ступені, таму што я лічу, што маладое пакаленне беларусаў павінна быць выратаванае. І той факт, што беларусам кожны электаральны цыкл распавядаюць казачку аб тым, што вось-вось і перамога, прыводзіць да таго, што ў нас цэлае пакаленне талковых людзей апыняецца за кратамі. Яна не атрымлівае адукацыю, не можа збудаваць бізнес, не можа нармальную сям'ю стварыць, таму што у тым узросце, калі стварэнне сям'і максімальна актуальнае, яны займаюцца тым, што сядзяць на бутэльцы ў турме беларускай.
Як ты разумееш, сэнсу ў гэтым я не бачу, то бок пакутніцтва гэта гісторыя і каштоўнасць для хрысціянаў, я не хрысціянін. Я не лічу, што ахвяра сама па сабе, нават калі яна зробленая у як сказаць, нават калі ахвяра зробленая дзеля добрага нейкага ўчынку, дзеля добрага праекту, гэта ўсё яшчэ не каштоўнасць, яна безвартасная. Блядь, ахвяра гэта проста ахвяра. Ты калі пакутуеш, гэта азначае роўна адну рэч: цябе перамаглі, ты лох, вось і ўсё. Таму я проста раю людзям перастаць жыць у ружовых фантазіях, і калі яны лічаць сябе беларускімі патрыётамі, калі яны сапраўды адчуваюць блізасць да беларускага народу, да беларускай культуры, да беларускай мовы, да нейкага беларускага палітычнага праекту, проста выязджаць і за мяжой, уласна кажучы, гэты праект у той ці іншай форме ствараць і рэалізаваць. То бок я за моцную беларускую дыяспару за мяжой. Я лічу, што ў пэўны момант нам проста трэба вывесці ўсіх талковых беларусаў з Беларусі. Трэба стварыць спецыяльныя каналы для гэтых людзей, каб у іх была магчымасць рэалізавацца, ну, скажем, у той же самай Польшчы. І Польшча сапраўды робіць досыць шмат. Магчыма, часамі нават зашмат для беларусаў, каб яны тут маглі рэалізавацца. У пэўны момант проста апынецца, што ў Беларусі, блядь, не засталося ніводнага нахуй беларуса, адна русня. Тое, што, мне здаецца, людзі не разумеюць звычайна, гэта тое, што гэтай русні ўжо зараз на тэрыторыі РБ каля 90%, калі не больш. Таму беларусы знаходзяцца ў меншасці, нават пры тым, што большасць насельніцтва мае беларускія пашпарты. Вось. Я калісьці распавядаў, што беларускі контент павінен складацца з двух галоўных частак. Па-першае, гэта контент для беларусаў, але не пра Беларусь, а пра штосьці іншае, пра нейкія замежныя дыскурсы, замежныя наратывы, таму што мы замкнутыя ў 30 год дыктатуры нязменнай калхознай хуйні, не здольныя вырвацца ў плане сваіх дыскурсаў за гэты савецкі, блядь, нахуй калхоз ёбаны. То бок у нас усе спрэчкі 30 год ходзяць вакол аднаго і таго ж. А ці патрэбная нам беларуская мова, а што ў нас з гісторыяй нейкія праблемы, блядь, все мы прыгнечаныя і абосраныя. А, блядь, Лукашенко дыктатар, давайте нам трэба новыя выбары правесці. І ў прынцыпе ўсё. Вакол гэта пастаянна пражоўваецца, пераварваецца, нахуй высіраецца, потым зноў з'ядаецца, потым зноў, блядь, высіраецца. І кожнае пакаленне вымушанае сутыкацца з пастаянным наборам нейкай хуйні проста. То бок чалавек з інтэлектам, ён на гэта ўсё паглядзіць і скажа: да, блядь, вы проста ёбнутыя ўсе, вы трыгладыты за IQ 80. У вашым дыскурсе няма нічога такога, чаму я хацеў бы прысвяціць сваё жыццё, у што я бы сапраўды паверыў, і што у мяне проста ў галаве склалася б. Таму што гэта цікавая думка, гэта арыгінальна, гэта мае сэнс. Не, калі ты прыходзіш у беларускі дыскурс, ты проста бачыш хворых людзей з досыць нізкімі кампетэнцыямі, якія звычайна проста паўтараюць якую-небудзь павестку заходніх левакоў на беларускую аўдыторыю, або, не ведаю, распавядаюць якую-небудзь хуйню, якую яны пачулі ў беларускіх універсітэтах, то бок вось гэтыя правінцыйныя гісторыкі усялякія, якія прыходзяць да беларусаў з адным толькі пасылам пра тое, што насамрэч беларусы гэта не беларусы, гэта нахуй літвіны. Нібыта гэта нешта азначае ў прынцыпе. Нібыта праз тое, што беларусы перастануць называцца беларусамі, а будуць літвінамі, яны лепей рэалізуюцца, у іх будзе праект палітычны больш жыццяздольны. Так не будзе. І ў гэтым вымушаны існаваць беларусы.
Ужо 30 год, а то і больш. То бок я лічу, што павінен існаваць контент, калі ён па-беларуску, то не пра Беларусь, не пра вось гэтую гаўнаматрасію ёбаную, дзе 30 год усё адно і тое ж, усё насамрэч зразумела. Каму цікава, просто пачытайце кніжкі Наумчыка і ўсё, вам усё будзе зразумела пра Беларусь. Трэба ўводзіць замежныя наратывы для нас, тлумачыць, як збудаваная заходняя палітыка, як збудаваная сусветная палітыка, як працуюць розныя галіны інтэлектуальнай дзейнасці, што такое навука, што такое права, што такое тэхналогіі рознага кшталту, як яны могуць уплываць на нас, што такое там, я не ведаю, ну, які толькі контент не можна рабіць, хто на што вучыўся, так бы мовіць, у нармальных установах замежных, заходніх, і ну не толькі заходніх. Гэта першы момант. Другі момант гэта ствараць контент пра Беларусь для замежнікаў на замежных мовах. То бок распавядаць пра Беларусь, але не беларусам, а замежнікам. Рабіць контент на ангельскай мове, што найбольш важна, на польскай мове, на расійскай мове, на ўсіх мовах свету, каб трымаць актуальную павестку пра Беларусь. Увесь іншы контент беларускі можна проста нахуй сметніцу выкінуць. Гэта тупіковы шлях. Абсолютно. І адпаведна я займаюся першым варыянтам беларускага контенту. Я прыношу дыскурсы у беларускі кантэкст. Прыношу дыскурсы, якіх тут ніколі не было. Але прыношу я іх для людзей, якім гэта ўжо цікава. Я не займаюся асветай, я не збіраюся асвячаць нейкія масы насельніцтва, я антыдэмакрат па сваіх поглядах. Моя задача гэта літаральна, вось як я казаў пра дыяспару, гэта стварыць сваю міні-дыяспару на сваім канале, людзей, якім цікава тое, пра што я піжу. Ну і перыядычна там смехуёчкі якія-небудзь, мемы парабіць там, пагыгыкаць на стрымах над Шабускім і гэтак далей. Ну не без гэтага, гэта ну, просто абмежаванне контенту на Ютубе. Ну і зноў ж таки мне гэта просто падабаецца рабіць. Вось. А асвета, нахуй асвету. Нахуй гэту вашу асвету, блядь, хановскую. Асвету нахуй. Так. Я-то за Интермариум, за Великолитву в складе Великопольши. Вот как ты относишься к Интермариуму? Я вообще выступаю за нейробиологию. Блы комикс по Hotline Miami. Так, не, ну 90% русні гэта ты загнул. Шмат, але не настолькі. Я абапіраюся на лічбы і на меркаванне Зянона Пазняка у гэтым пытанні, таму што у 2020 годзе мы бачылі, што на пратэсты агулам выйшла каля 10% насельніцтва. Ну, калі палічыць сапраўды пратэсты ў розных гарадах па ўсёй Беларусі, сумарна гэта быў, ну, скажем, 1 000 000 чалавек. 1 000 000 чалавек беларусаў. Вядома, там яны выходзілі за самыя розныя рэчы, але прынамсі, слухайце, калі мы кажам, што яны выступалі не ўсе за Беларусь, часамі гэта былі людзі, якія хацелі, каб замест Лукашэнкі ў нас Пуцін з'явіўся ў краіне, каб далучыць Беларусь да рашкі, окей, гэта проста сведчыць аб тым, што беларусаў, блядь, яшчэ менш, нахуй. Вось. Але возьмем гэтую лічбу ў 10%, прыкладна 1 000 000 чалавек. Пазняк кажа, што ў 90-е гады на пратэст выходзіла таксама каля 10%. На выбарах за Пазняка прагаласавала зноў ж такі 10%. З чаго я раблю выснову, што проста ў Беларусі заўсёды была досыць сталая, досыць пастаянная досыць пастаянны пул людзей, беларусаў, якія проста, блядь, не разумелі, што яны тыпу жывуць у краіне підарасаў і хуесосаў. Усе гэтыя 30 год. Таму што 90% гэта людзі або якія экспліцытна выступаюць за Лукашэнку, або людзі, якім проста похуй, і яны, ну, пасыўна яго падтрымліваюць, груба кажучы, сваімі падаткамі,
сваім ігнарамуствам, то бок не зацікаўленасцю ў тым, што ў прынцыпе ў тваёй краіне адбываецца, сваёй культурнай палітыкай, сваім выхаваннем дзяцей. Все, блядь, русня нахуй ёбаная. Камон. Я лічу, што просто трэба нахуй вывесці 10% людзей з краіны, даць ім магчымасць рэалізавацца. Вядома, частка з іх, выехаўшы за мяжу, народзяць дзяцей, якія будуць ужо цалкам, ну, пазбаўленыя любой самаідэнтыфікацыі як беларусы. Гэта будуць там палякі, амерыканцы, немцы, ангельцы, карейцы, кітайцы і так далей, габрэі. Але калі яны застануцца ў Беларусі, мы можам быць упэўненыя, што іхныя дзеці вырастуць руснёй ёбанай і саўкамі, што таксама важна. Ну, як бы выхаду проста іншага я не бачу. Трэба ратаваць беларусаў. Так, хтосьці скажа, блядь, ну, ты перабольшваеш, таму што тады апыняецца, што беларусаў па ўсім свеце каля мільёна чалавек. Ну і? Ну, літаральна, ну і? Што? Ці гэта азначае, што мы павінны прызнаць беларусамі, нахуй, Кітай, блядь. Ну, давайте просто запішам у беларусу ўсіх кітайцаў. Ці не ведаю, ўсіх расейцаў. Вось і далучыць Рашка Беларусь да сябе. І пашпарты беларускія забярэ, раздасць пашпарты расейскія. Чым у такім выпадку будуць беларусы адрознівацца? Дзяржавы няма, пашпарту няма. А на ўзроўні паўсядзённага жыцця гэта русня руснёй. Не, просто трэба ратаваць людзей, якія з'яўляюцца беларусамі. Не тое, блядь, як яны сябе лічаць нахуй, хто ім што распавёў нахуй у школе, блядь, які ў іх штамп стаіць у пашпарце. Не, трэба ратаваць людзей, якія з'яўляюцца беларусамі. Экспліцытна. Яны проста ёсць такія па сваёй прыродзе. Не трэба распавядаць русне, што быць беларусам ахуительна. Таму што яна ўжо русня, блядь. Іх не выратаваць. Всё, гудбай. Максімум, што можна зрабіць, гэта дапамагчы людзям асэнсаваць, што яны ўвесь гэты час з'яўляліся беларусамі. І яны адрозніваюцца ад русні. Часамі гэта бывае, калі чалавек сутыкаецца з сапраўднымі расейцамі. Не з тымі расейцамі, якіх ён сабе ў галаве прыдумаў, гледзячы там расійскі кантэнт, спажываючы там расійскую музыку, а з рэальнымі расейцамі, якія прыязджаюць у твою краіну, ў Беларусь, і скардзяцца на тое, што немагчыма нідзе расплаціцца расійскімі рублямі. Што, блядь, ёбаная беларусня, блядь, стварыла нейкую сваю крынжовую нацыянальную валюту. І нам, расейцам, гэта не падабаецца. Вось калі чалавек з такім сустракаецца, магчыма, ён пэўныя рэчы асэнсоўвае. Усё ж такі, што увесь час гэта ён проста неправільна уяўляў сабе расейцаў і думаў, што ён такі ж самы, як і яны. Гэта зрэшты, працэс, які досыць падобны на тое, што адбываецца пры масавай міграцыі ў еўрапейскія краіны. Тая ж самая хуйня. Спачатку ты думаеш, што ўсе людзі па ўсёй планеце роўныя і аднолькавыя, а потым апыняецца, што, блядь, яны прыязджаюць у твою краіну, каб трахаць тваіх дзяцей, а цябе садзіць нахуй за каментары у соцсетках. Ну, не напрамую, канечне, садзіць у мігрант. Тут такой магчымасці няма, але паўплываць на гэта пэўным чынам. Рашку ў вайне дык дакладна большасць не падтрымлівае, нават з адносна прарасейскіх чэлаў. Зноў ж такі, гэта ўсё хуйня. Хто што падтрымлівае, блядь, хто што не падтрымлівае, гэта ўсё словы. Гэта абсалютна нічога не значыць. Менш глядзіце на тое, што людзі піздзяць, больш на тое, што людзі робяць. І ўсё, і будзе вам шчасце. Менш слухайце апраўданняў, менш слухайце усялякіх копіумаў. Калі чалавек кажа, што я не з'язджаю з Беларусі, таму што калі я з'еду,
Блять, у Беларусі не застанецца беларусаў, будуць яшчэ большыя рэпрэсіі, а мы тут сядзім. Італьянская забастоўка, змаганне. Гэта просто азначае, што яму, блять, норм жыць у Беларусі. Яго задавальняе палітычная абстаноўка. Задавальняе, што кожны дзень у турму трапляюць новыя і новыя людзі, якія абсалютна ніхуя не зрабілі супраць гэтай дзяржавы. Яго задавальняюць падаткі ебанутыя, задавальняе адсутнасць свабодаў, задавальняе адсутнасць адукацыі, задавальняе, блядь, прыгоннае права ў арміі. Яго ўсё задавальняе. Ён не выязджае. Ён, блядь, праходзіць і школу, нахуй, і універсітэт, і армію. Яму ўсё спок. А тое, што яму там нешта не падабаецца, дык у любой краіне знойдуцца людзі, якім не падабаецца палітыка іхняй дзяржавы. У Польшчы гэта 100% насельніцтва. Кожны прыходзіць на кухню і скардзіцца: блядь, як мяне заебаў гэты Туск, як мяне заебаў гэты Качынскі. Ух, сукі, нахуй. На наступных выбарах прыйду, прагаласую за каго-небудзь іншага. Або, блядь, возьму нахуй і з'еду. І не з'язджае. Застаецца, блядь, у Польшчы, таму што яму норм, а каму не норм, каму сапраўды настолькі не похуй на пытанне абортаў, што ён проста не можа з гэтым жыць, з гэтым станам рэчаіснасці, ён з'едзе з Польшчы. А калі ён не з'язджае з Польшчы, таму што ў Польшчы аборты забаронены, значыць, яму норм, што яны забаронены. Тое ж самае з Беларусю. То бок, ну, грубо кажучы, беларусаў задавальняе ўдзел у вайне супраць Украіны. Так, гэта просто тое, што мы бачым па тых даных, якія паступаюць да нас у выглядзе усяго іншага, акрамя піздзяжу. Ці даглядзім відэа? Да даглядзім, тут каментароў няшмат засталося ў чаце. Ну так, Лукашенко таксама не падтрымлівае вайну, але наркаман Зелебоба ўсё ніяк не можа ўсё скончыць. Лука падтрымлівае вайну. Зноў ж такі, я лічу, што вайна ва ўкраіне Лукашенко абсалютна ніякай карысці не прыносіць. То калі б гэтае рашэнне залежала ад яго, ніякай вайны ва ўкраіне не было б. Хрысціянства — это часть нацыянальнай ідэнтычнасці. Блять, вот зараз ты просто мега тупую хуйню написал. Без церкви нет нации и рождаемости. Единственная нация без церкви — советская нация. Я могу, конечно, за тебе придумать, что ты насамрэч хотел сказать. Але бесплатно я это рабіць не стану. Прабач. То бок роля царквы ў нацыянальным будаўніцтве, яна, канешне, істотная, просто, ну, хрысціянства — гэта не частка нацыянальнай ідэнтычнасці. Ну, слухай, калі чэл не выходзіў у 2020 на пратэсты, гэта яшчэ не значыць, што ён русня. Так, не значыць. А ёсць якія-небудзь іншыя паказчыкі, па якіх мы можам... Ебать, что это за хуйня ў чате? Мар'янезныя хайлайты. Блять. Скажите мне, что гэта галлюцинация. Ладно, окей. Ну, то бок, ну, якія-небудзь іншыя прызнакі. Я таксама разважаў на сваіх стрымах наконт таго, што можна там прыпісаць у характарыстыкі, якія ўсё ж такі большасць насельніцтва беларускага адрозніваюць ад расейскага. Але, магчыма, гэта таксама мой копіум. Я ўсё ж такі былы нацыяналіст таксама. Усе нацыі — гэта прыдумкі, якія грунтуюцца ні на чым. Не, ну часамі яны грунтуюцца на чымсьці. Польская нацыя — гэта досыць паспяховы і арыентаваны на досыць фізікальныя, матэрыяльныя рэчы. Ну, то бок на нейкай іншай прыдуманай хуйне.
Прыдуманая хуйня гэта досыць істотны чыннік, калі ты прыдуманую хуйню можаш навязаць іншым людзям, калі ў цябе ёсць такі рэсурс. Ого, хайлайтеры пад'ехалі, я ў ахуе, блядь, асабліва з гэтых аватарак просто апіздзенеўшых. Зноў ж такі, хрысціянства не раўно царква. Я за царкву і супраць хрысціянства, скажем так. Давайте видос доглядим, что ли. Тут 4 хвилины засталося. Клуба, чтобы ходить на митинги и отстаивать свои права. Однако после этого организация присылала человеку маску животного и оставляла на автоответчик завуалированный приказ зачистить определенную территорию, принадлежащую русской мафии. За неподчинение организация присылала угрозы своим операторам, или же вовсе портила имущество человека, отказывающегося выполнять приказы. Помимо этого, уборщики говорят, что организация огромна, и конкретно они являются лишь малой частью огромной сети, так сказать, верхушкой айсберга. Выслушав все это, у нас опять же появляется выбор – убить этих 2 додиков или просто уйти. Независимо от вашего выбора, байкер поднимается на улицу, садится на свой мотоцикл и уезжает в закат. Так давайте же с вами разберемся, что за херня тут вообще происходит. Так, давайте разберемся на 22-й хвилине видео. Начнем с Джекета. Большая часть сюжета Джекета происходит в его воспоминаниях, пока он лежит в коме. Собственно, до момента пробуждения Джекета из комы мы видим всего лишь его переосмысление событий, которые с ним произошли. Этим объясняется появление Ричарда, который каждый раз во сне пытается намекнуть Джекету о том, что протагонист лежит в коме. Этим также объясняется и появление Бороды в качестве кассира во всех заведениях, куда заходил Джекет. Из второй части нам станет известно, что Борода и Джекет были лучшими друзьями, поэтому Джекет в коме представлял себе своего лучшего друга, который всегда по-дружески о нем беспокоился и давал всякие ништяки на халяву. Когда же Джекет начал понимать, что он находится в коме, в его воспоминаниях начали появляться ожившие мертвецы, люди, которых он убил. После пробуждения из комы, как мы помним, подобного пиздеца уже не случалось, что в очередной раз подтверждает нереальность тех событий. Однако то, что Джекет убивал людей, не было галлюцинацией. Джекет был патриотом, более того, он сам хотел избавиться от русской мафии, поэтому беспрекословно выполнял приказы, которые присылали ему 50 благословений. Джекет добровольно подписался на эту работу, что подтверждает наличие листовок организации на его столе после первой миссии. И именно поэтому Джекет закончил свое дело, лично убив батю, несмотря на то, что 50 благословений наняли Рихтера для того, чтобы Рихтер избавился от Джекета. Теперь, что касается встречи Джекета и Байкера. А нахуя? Я не разумею, а нахуя было яго забіваць тады, калі ён беспрекаслоўна выконваў усе загады, усе задачи, нахуя было его забивать? Пытание. По канону в этой схватке Джекет не должен был проиграть, потому что Джекет будет жив во второй части игры. А вот Байкер во второй части игры появляется всего лишь один раз, и при этом он никак не влияет на сюжет, а более того, он появляется в неканоничной ветке событий. Также во второй части оба уборщика, которых Байкер с 99% вероятностью убил бы при встрече, оказались живы и появляются в одном значимом моменте. Как мне кажется, сюжетка Байкера показывается исключительно как «что было бы, если бы Байкер победил». Так что я придерживаюсь мнения, что в битве Байкера и Джекета победил Джекет, а Байкер погиб. Может быть, я, конечно же, не прав, но других объяснений я этому не вижу. Конечно, много в этой игре все еще остается непонятным, но я уверяю вас, что вторая часть прольет свет на все неясности, и все недостающие фрагменты истории встанут на свои места. И я постараюсь выпустить второе видео как можно быстрее, так что тут я предлагаю вам подписаться на канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Также вы можете вступить в группу ВК и даже присоединиться к нашему серверу в Дискорде. А теперь я как всегда... Так, я, до речі, так само нагадываю, что у нас есть уласны сервак у Дискорде, знову ж таки спасылочки в описании стриму. Да, благодарю вас за внимание и до скорого.
Паглядзелі? Паглядзелі відэа. Дзякуй за відос. Ну, вымушаны прызнацца, што слухаць разважанні пра гэтую гульню нашмат цікавей, чым у яе гуляць. Па-мойму, гэта не вельмі добрая характарыстыка для відэагульні нават такога жанру. Хаця, магчыма, гэта проста моя густоўшчына. Тэкс, блядь, канкурэнты з'явіліся. Цяпер трэба будзе больш працаваць. Так, цяпер трэба будзе рабіць один хайлайт замест нуля. Людзі, пасаветуйце камедію на вечар. Груз 200, ці як там гэтая камедыя называецца. Мощна. Не, паглядзі камедыю «Спіс Шиндлера». Паглядзі на габрэяў, пасмейся, так бы мовіць. А мне здаецца, што насамрэч ніхто не загінуў, ані Джекет, ані Байкер. Гэта проста тыпу тое, як гэта выглядае ў іх галаве. А па хвакце тыпу проста папіздзіліся ды ранілі, можа, адзін аднаго. Там другая частка цікавей, пазней неяк замоўлю, пайду спаць дабранач. Давай, дабранач, я не разумею, на чым базуецца твоя інтэрпрэтацыя, акрамя таго, што табе проста хацелася б, каб яны абодва выжылі, таму што табе персанажы падабаюцца. Неясна. Тэкс. Наступнае відэа. Так, другая чарга у нас скончылася. Паглядзелі. Пераходзім у першую. Таму, калі хтосьці хоча зараз перабіць першую чаргу, замаўляйце па другой. А калі хтосьці хоча замовіць відэа, якое мы паглядзім пасля гэтага, замаўляйце па першай. Тэкс. У нас з вами відэа з каналу Well. Называется All 16 Polish Voivodeships Stereotypes Explained. Выбачаюся, я сёння ўжо стрымлю 6-ю гадзіну. Трошки пачынае язык заплятацца. Ну, я калі сам праходзіў, мне проста так здалося. Можа, рыл няма падстаў так думаць. Окей. Ну, у чаце, здаецца, я на ўсё паадказваў. Давайте глядзець відэа пра польскія вояводствы. Вядома, найлепшая і найбольшую культурную спадчыну пакінула вояводства малапольскае. Гэта ўсе павінны ведаць. Lower Silesian is filled with beautiful hills, mountains, castles and forests. It's rural but rich because of its natural resources. Я, дарэчы, не жыву на Сілезіі. Мабыць, вам субтытры якія-небудзь паставіць. Это толькі ёсць на ангельскай. Малапольшча не лічыцца Сілезіяй. And is close to Germany. I also think the region is the perfect setup for dwarf lore. The people are stereotyped as dwarves who are super rich because of their copper and silver mines. And the rest are locals or Ukrainians who wish they were German and drive really badly. The region is culturally mixed from all other parts of Poland, therefore it... Ukrainians. Гэта так мы называем цяпер русінаў на тэрыторыі Польшчы. Ай-яй-яй. Асуджаю.
it's mostly liberal, so there's no clear regional culture. The voivodeship is great but expensive, and there are floods every now and then. The capital city, Wrocław, has this skyscraper. You may ask yourself, what about Ва Ўрославе жыве найбольш эмігрантаў з усходу, то бок украінцаў, беларусаў. Гэта вельмі левацкае место, у прынцыпе. По-мойму, вядома, што найбольшы адсотак падтрымкі левых партыяў, левых рухаў у Польшчы у Варшаве, але Ўрослаў ён на другім месцы. Пры тым, што па насельніцтве ён не на другім месцы. На другім месцы па насельніцтве Кракаў. it? То бок тут на вялікасць гораду просто не спішаш гэтыя паказчыкі. Well, look at it from this angle, or Пеніс. maybe it's shadow. Hard to unsee it now, right? Альбо, як кажуць палякі, пшеніс. Wrocław is filled with easygoing and friendly people who sometimes spend long periods of time in traffic. Я, дарэчы, не быў ніколі ва Ўрославе. Русіны ў Польшчы гэта ж лемкі. Ну, іх так называюць просто. Гэта адзін з іхніх, як сказаць, этнонімаў. Але гэта ўсё яшчэ русіны. Просто называць іх украінцамі, па-мойму, трошкі недарэчна. Таму што мова ўсё ж такі адрозніваецца ад украінскай. Культура адрозніваецца ад украінскай. Ну, просто аб'ектыўна. Геаграфія адрозніваецца ад украінскай. То бок. Я не ведаю, ці існуюць там нейкія генетычныя, фенатыпічныя моцныя адрозненні. Нешта мне падказвае, што сярэдні русін усё ж такі бялейшы за сярэдняга украінца. Какляцкая прапаганда, ну, паходу, так. Ну, украінцы, у прынцыпе, любяць казаць, што русіны гэта іхнія такія заблудшыя сыны. Не разумеюць проста. Ім ніхто не патлумачыў, што насамрэч яны украінцы. Ну там мова іншая проста, там фанетыка іншая. Не. Так. One thing I like about this city is the architecture. Having been under the rule of Poland, Bohemia, Austria, Prussia, and Germany, Wrocław has many cool buildings and Пра фанетыку я не ведаю. У русінскай мове ці яна сапраўды настолькі адрозніваецца. Але я спрабаваў чытаць русінскія тэксты, і яны мне зразумелыя пастолькі, паколькі я ведаю, ну, як мінімум 3 славянскія мовы. То бок гэта трошкі нерэпрэзентатыўна. Сярэдні русін гэта балкана-каўказец. Не вельмі белая. Балкана-каўказец. Не ведаю, магчыма, я не шару. different styles of architecture. Давайте загуглим. Давайте. Русини в Польсce. Картинки. Здjęcia. Ну тут толькі малюнкі, на жаль. Намаляваць можна і расейцаў белых, гэта мы ведаем. Тут такія здымкі ёсць часамі, ой. Я б пабаяўся іх на стрыме паказваць. Няма здымкаў, мабыць, па-расейску напісаць. Русіны. Фото. Такс, ну-ка, давайте проаналізуем з вами. Наколькі яны белыя? Як лічыце? Вось гэтыя, напрыклад, людзі. Давайте я вам вось так покажу гэта.
Яны, по-вашаму, не белыя? Давайте я загуглю зараз украінцаў і мы параўнаем. Вось фотка, вось фотка. Вось. Ну, тут цяжка зразумець. А цяпер для параўнання украінцы. Блять, одни і ті ж здымки. Той же самый здымок, толькі раней гэта было про русінаў, а цяпер украінцы в Румыніі, блять. Ладно, насамрэч яны выглядаюць прыкладна так же. Прыкладна так же. Я не памятаю, у мяне быў іншы досвед раней, я пісаў тыпу украінка у гугле, і мне выдавала просто нейкіх арабак тыпу вось такога кшталту. Хаця ну гэта намалявана. Але ўсё ж таки, ну, блядь, гэта ж намалявана з кагосьці, правильно? Елена Остапенко. Не, ну, калі я гляджу на рэальныя здымкі жанчын, то тут большасць белыя. А чаму вас тады малююць як арабаў? Скажыце, калі ласка, дарагія украінцы, чаму? Чаму вось калі прыходзіцца бачыць малюнкі украінак, яны заўсёды такія? Вы ж белыя, блядь. Ну, у Польшчы по-рознаму бывае, асабліва з жанчынамі, эмігранткамі з паўднёвай часткі Украіны. Але вы ж, блядь, збольшага белыя. Ну, калі прынамсі пішаш украінцы, вось фота. Вось. Такія жанчынкі. Такія жанчынкі. Такія. Вось. Вось. А потым малюнкі. Украіна прайд нейкая, блядь. Lives Matter. Ладно. Давайте далей глядзець відэа. Kuyavian-Pomeranian Voivodeship is a less invested region in the north-central Poland. The name comes from combining the two historical regions of Kuyavia and Pomerania. The Voivodeship has two capitals, Bydgoszcz and Torun, and they have a long-standing rivalry. Torun is a small city in the eastern part of the region. People joke that Bydgoszcz residents are jealous of them because Copernicus was born there and because gingerbreads come from this city. Yeah, and they name everything after Copernicus. Torun is also older, has a great Gothic town square, and is rich in history and culture. Shut up, we're more in this... Насамрэч, палякі ўсё што заўгодна называюць імем Каперніка, нават па-за... Як гэта воеводства? Куяўска, Кіяўска, Паморска. Нават па-за ім. У нас на кампусе Ягелонскага універсітэту таксама ёсць помнік Каперніку. Ну, у прынцыпе, сайт, створаны усялякімі дзеячамі з кракаўскіх універсітэтаў, галоўным чынам з Ягелонскага, называецца Копернікус. Канал ёсць на ютубе, каму цікава, там розныя адукацыйныя матэрыялы выходзяць. Таму палякі лічаць Каперніка палякам і дбаюць пра памяць продка. Serial, we have Я, дарэчы, не быў ніколі ў Будгашчы. the Speedway. Я, ў прынцыпе, мала дзе ў Польшчы пакуль што быў, у мяне грошай няма такіх, каб катацца. Я быў у Любліне, я быў, не памятаю, Бельск-Падляскі, па-мойму, я быў, ці нейкі такі яшчэ горад невялічкі на мяжы з Беларусю.
Я быў у некаторых маленечкіх гарадках Люблінскага вояводства. Я ўжо зараз нават не ўзгадаю назвы. Ну, які-небудзь гэты Любартов, Казіміш Дольны. Быў у Свінтакшыскім у некаторых маленечкіх гарадках, але таксама я там не ўзгадаю ўжо дакладна назваў ніякіх. Варшава, вядома, Кракаў. І, у прынцыпе, ты ўсё... Ну, Жэшув, але там толькі праездам. Пабачыў гэтую саўковую хуйню, якая ў іх да гэтай пары стаіць, воінам-вызваліцелям, ці каму яна там прысвечаная. Прадмет гарачых дыскусіяў у польскім грамадстве. Так. Дарэчы, вось зараз звяртаюся да сваіх шэйхаў, якія або сядзяць на стрыме, або будуць глядзець у запісе. Замоўце мне, калі хочаце цікавы контент, замоўце мне інтэрв'ю з Федутай на канале Еўрарадыё у рамках праграмы Ідэя X. Я яго глядзеў, і мне падалося цікавым гэтае відэа. У прынцыпе, я думаю зрабіць які-небудзь банк. У нас ёсць банк Пазняка, куды можна закідваць грошы проста, і потым хтосьці нават з мінімальнай сумай донату зможа дакінуць да сваёй суму з банку, каб замовіць відос з Пазняком. Але акрамя таго, у нас яшчэ, я думаю, павінен з'явіцца банк відосаў, якія я сам хачу паглядзець. І вось гэты відос быў бы адным з такіх. На маё здзіўленне, Федута апынуўся цікавейшым і разумнейшым чалавекам, чым я думаў. І там сапраўды ёсць што абмеркаваць і што адкаментаваць, на што адказаць. Цікавае відэа. Таму, калі хтосьці думае наконт замовы і не ведае, што канкрэтна цікава было б паглядзець, звярніце ўвагу на Ідэю X з Федутай. Вам можа падацца гэта крынжовым, таму што Федута гэта крынжовы нейкі чалавек, які, выйшаўшы з турмы, пачаў чытаць вершы пра вусны любімай. Губы, так называемыя губы. Але інтэрв'ю цікавае. And lots of other things. So we're the true capital of the region. Joking aside though, Bydgoszcz is a fine city. Любельске, Lublin is a very conservative region. The people are stereotyped as rednecks, and some even joke that they're basically Ukrainians. Why Ukrainians? Блять, ніхто так не жартуе про тое, што у Любліні украінцы жывуць. Камон, по-моему, аўтар каналу украінец. Ёсць у мяне такія падазрэнні. Well, they share a border with Ukraine, and there is a Ukrainian minority in the region. They love nothing more than eating seburaj, which is a kind of... Цыбуляш. Я, дарэчы, не разумею прыколу. То бок гэта не паўнавартасная ежа для мяне, чыста не ведаю. Закусіць якую-небудзь гарбатку, і то ў рамках чыста перакусу на паўгадзіны. Таму што гэта, булка з лукам і макам. І ўсё, там больш нічога няма. То бок просто вугляводная нейкая хуйня. Ані бялкову, ані тлушчу там не знойдзеш. То бок будзеш галодны ўжо праз паўгадзіны пасля такога цыбуляжу. And wash that down with some Perwa beer. Speaking of alcohol, the region is also the production place of Lubelska and some quality wine. After drinking... Гэта я памятаю, гэта замак Люблінскі. Alcohol... Па некаторых сведчаннях менавіта там была падпісаная Люблінская унія, хаця насамрэч, наколькі я памятаю, даследчыкі схіляюцца да таго, што яна была зусім у іншым месцы падпісаная, а менавіта ў адным, здаецца, ці то з касцёлаў, ці то кляштораў, то бок манастыроў. Вось не памятаю дакладна. Ці то ў нейкім архіве, карацей, у нейкім рэлігійным будынку яна падпісаная была.
недакладна ў замку. The region is also the production place of Lubelska and some quality wine. After drinking all these, the people go to the speedway to watch some races. They also have this town. Try to pronounce it if you can. I'm not even going to Szczebrzeszyn. try it. Lublin, the capital city, is filled with students and they're everywhere. Гэта аўтавакзал. The students party hard at the beginning of each academic year by drinking themselves to an alcoholic coma. Then struggle with their courses for the whole semester. Ну, гэта студэнты, якія прыязджаюць з усходу, з Украіны і Беларусі. And finally, Дарэчы, парада людзям, якія, ну, маладым людзям, якія, дапусцім, мяне глядзяць, жывучы ў Беларусі і плануючы навучанне ў Польшчы, моя вам парада на першых парах як мага менш кантактуйце з прадстаўнікамі свайго племені і як мага больш з палякамі, прычым з талковымі палякамі. Таму што вас, блядь, завядуць проста ў поўную клоаку. Людзі прыязджаюць у Польшчу часта з Украіны, з Беларусі. Яны, па-першае, збягаюць ад сваіх бацькоў, па-другое, яны збягаюць з краінаў з досыць моцным савецкім, з досыць моцна жывучай савецкай спадчынай у краіну, дзе пануюць сялякія ліберальныя свабоды. І якое-небудзь спажыванне наркотыкаў, пра якое яны ніколі ў жыцці нават не задумваліся, жывучы ў Беларусі, робіцца для іх проста справай штодзённага і абсалютна, так бы мовіць, на адлегласці выцягнутай рукі справай. Будьце разумнымі хлопчыкамі і дзяўчатамі. Не ўваходзьце ў такія колы. Не хадзіце на ўсялякія бухічы, блядь, на ўсялякія ўпіскі. Пастарайцеся больш актыўнічаць у рамках сваёй адукацыйнай працы, так бы мовіць. Увайдзіце ў якое-нибудь навуковае кола. Арганізуйце якую-нибудь лекцыю, канферэнцыю, штосьці такое. Познаёмцеся са сваімі аднагрупнікамі, з рознымі людзьмі са свайго атачэння акадэмічнага. Паспрабуйце сацыяльнай актыўнасцю пазаймацца ў рамках універсітэту. Можаце зрабіцца старастай. Я быў старастай цэлы год на сваім кірунку. Гэта дапамагае ў сацыялізацыі. І насамрэч гэта таксама дапамагае у тым, каб навучыцца спраўней размаўляць па-польску і пісаць па-польску. Карацей кажучы, не рабіцеся часткай нацыянальнага гетта, таму што там проста нейкая клака, блядь. Людзі тупыя, людзі без каштоўнасцяў, людзі, якія вырваліся ад сваіх бацькоў, каб праёбваць сваё жыццё. Большасць з гэтых людзей адукацыю атрымлівае проста для паперкі. Нахуй вам не патрэбныя такія кантакты, такія сувязі. Больш стасуйцеся з мясцовымі. Гэта ў прынцыпе заўсёды парада не толькі нават для тых, хто паступае, а і ў тым ліку для тых, хто проста эмігруе. Больш стасуйцеся з мясцовымі. Ось. На жаль, як бы мне не хацелася бачыць моцную беларускую дыяспору за мяжой, у асноўным гэта проста, партыя любіцеляў піва, нахуй. Сялякая алкашня, блядь, і наркаманы ёбаныя, з якімі нават, блядь, вітацца не трэба, проста пляваць ім у вочы і праклінаць у веках. Так, таму што ва ўкраіне белыя нацысты-бандэраўцы пазабівалі іншых чорнаўкраінцаў. Палякаў, што? Суджаю. Move out of Lublin because there are no job opportunities. In the city there are lots of bars and everything is close by, so you can easily walk home while being drunk out of your mind at night. It's also filled with artists, nationalists, and some weird people, but overall they're nice. Пиздёж.
Як зразумець, што ты глядзіш левака, блядь, ён не тое, што левака, нават чалавека, які ў прынцыпе не разумее, што такое Польшча. То бок калі ён думае, што шпацыруючы па Любліне, удзельнічаючы ў нейкіх мясцовых актыўнасцях, ты спаткаеш шмат нацыяналістаў страшных, фашыстаў польскіх, то ты, блядь, памыляешься. У Любліне праходзіў нядаўна дзень афрыканскай культуры, блядь. Там просто негрытосы выходзілі на плошчы гораду і ладзілі цэлы фестываль. Ніякія нацыяналісты ім у гэтым не перашкаджалі. Вось так. Міфы пра нацыяналістычную Польшчу гэта збольшага проста міфы, якія проста не спраўджваюцца. Польскі студэнт жорстка пра беларускіх мігрантаў. Гэта ў прынцыпе пра... Ну ты правільна напісаў, так. Гэта не толькі пра студэнтаў, мігрантаў, гэта не... пра ўсіх, пра ўсіх. Гэта і ў Беларусі так. Гэта і ў Беларусі так. Таксама людзі выязджаюць у які-небудзь Менск вучыцца і пачынаецца, блядь, бухічы, наркаманія. Просто наркаманіць у Беларусі складаней. А калі ты ў Польшчу прыязджаеш, паверце мне, няма, у прынцыпе, прасцейшага ходу, прасцейшага, не ведаю, накірунку практыкі, няма прасцейшага дасугу, чым нахуй зрабіцца тарчком у такой краіне, як Польшча. Я ўжо не кажу пра краіны заходняй Еўропы. Гэта просто, ну, аут. Лубускі воеводче. I have two words for it. Я меў нахуй досвед таго, што мне адна моя знаёмая беларуская, якая поступила ў нямецкі універсітэт, пісала, блядь, з просьбай патлумачыць, якія, тыпу, я разбіраюся ў неўрабіялогіі, якія лепей рэчывы спажываць, тыпу, што варта паспрабаваць, жывучы ў Нямецчыне. Ну, вось. Я просто ахуел тады, сказаў, блядь, што дура нахуй. Не ведаю, якія рэчывы трэба спажываць, лепей ніякія, блядь, нахуй не спажываць, але калі ўжо і спажываць, то лепей штосьці такое, што ў цябе фізычнай залежнасці не выклікае, таму што гэта зусім нейкі аўтызм, блядь, у горшым сэнсе гэтага слова. Па-мойму, нават аўтыстам наркотыкі менш цікавыя, чым усялякай усходняй ебеларусні і какелам. Што фактычна з'яўляецца, канешне, праблемай не саміх гэтых какелаў і беларусікаў. Праблема асноўная палягае ў тым, што іхныя бацькі іх так выхавалі. Вось і ўсё. Калі ты адмаўляешся, гэта не то, што яны так выхавалі, яны проста адмовіліся ад выхавання сваіх дзяцей, аддавалі іх у школу, не сачылі за іхнім атачэннем, рабілі выгляд, што яны ведаюць сваіх дзяцей, а потым апынулася, што іхныя дзеці ўсё жыццё марылі з'ябацца ад бацькоў, каб проста нахуй закідвацца экстазе, паліць траву, яшчэ ў найлепшым выпадку, а то і проста нахуй ставіць спаенне. Што можа быць лепей? Урэшце рэшт, сярэдні шкаляр беларускі, ён ненавідзіць жыццё, ненавідзіць усё нахуй і не бачыць ніякіх перспектываў, таму калі ён выязджае у замежжа, ён проста займаецца тым, да чаго яго падрыхтавала беларуская школа. Стараліцвінскі студэнт жорстка пра палескіх мігрантаў. Так, гэта я. Ліцвін. Forests and wine. Yep, that's pretty much it. Ліцвіны плюс у чат. The Заебали. region is relatively poor and often goes unnoticed until something unusual happens there. It has one of the tallest statues of Jesus in the world, and interestingly, there are Wi-Fi antennas on his head. So people get the internet Я там не был, не ведаю. directly from the Jesus himself. Both Zielona Góra and Gorzów Wielkopolski Зелёна Гура. serve as capitals, which has led to a bit of rivalry Дарэчы, так, не блытайце Любускае ваяводства з Люблінскім. Розная хуйня нават не побач знаходзіцца.
between them over which one is better. They say people from Gosov Wielkopolski have a snake in their pocket, meaning they're stingy and don't like to spend money. And people from Zherona Gora are also a stereotype as greedy and they love money. Which voivodeship gets Ну, на жаль, я такіх людзей асабіста ведаў, якія хацелі толькі для гэтага ў Польшчу з'ябацца. Ёсць і такое, так. І ад гэтых людзей трэба трымацца як мага далей. Гэта мая парада і для тых людзей, якія паступаюць у беларускія універсітэты, як мага далей трымайцеся ад усялякіх бухарыкаў, ад людзей, якія будуць вам тлумачыць, што, блядь, насамрэч адукацыя ніхуя не значыць, што давай павесялімся нахуй, не сядзі над гэтымі падручнікамі, лепей знайдзі знаёмства. Не, гэта ўсё хуйня. Вам не патрэбныя знаёмствы сярод людзей, якія нічым не займаюцца, акрамя таго, каб бухаць нахуй і займацца беспарадачнымі сексуальнымі стасункамі. Не, ў пізду. Вось я памятаю, на біяфаку я вучыўся, і кожны год там праходзіць папойка гэтая для ебанутых у так званыя рошчы у гаі, ад слова гай, не ад слова гаі, дзе проста ў лесе нахуй збіраюцца студэнты і пачынаюць бухаць і ебацца ў кустах у хмызняку, выбачаюся. Кожны год гэта адбываецца, там проста старэйшыя курсы клеяць дзяўчын з першага, потым іх спайваюць і трахаюць. Вось. Уласна кажучы, да гэтага ўсё і зводзіцца. Абмінайце, я ніколі не быў на такіх мерапрыемствах, толькі чуў ад людзей, якія прысутнічалі, і гэта заўсёды марнаванне вашага часу. Калі вы хочаце знайсці сапраўды карысныя сувязі, то шукаць іх трэба у іншых абставінах. Тое ж самае тычыцца Польшчы, толькі ў Польшчы трэба разумець, што галоўнай крыніцай бухарыкаў, наркотаў і іншай дэгенератыўнай хуйні гэта звычайна менавіта ваши супляменнікі, на жаль. name from the city of Łódź, and it used to be one of the biggest industrial centers of Europe. But what happened? Well, these two. The collapse of textile industry and the fall of communism. These led to depopulation and, I don't know, people becoming depressed and drinking like 24/7. Łódź is in the geographical center of Poland, so you're relatively close to all other regions. Why isn't it the capital instead of Warsaw? It's Так, ugly. сам ніколі не быў, ад сяброў чуў, канешне. Ну, блядь, паглядзі на мяне. Я выглядаю як чалавек, які прысутнічаў бы на падобных мерапрыемствах, ці што? Не, маргінест, насамрэч, блядь, клеіў, першакурснік, што ты пиздзіш? Мы табе не верым, паглядзі на сябе, ты просто альфач. Я ж просто ахуенны, правда. The city of Łódź feels like an enormous construction site, with lots of aging infrastructure and Я ў Лодзі таксама не быў, дарэчы. neglected districts, Луч гэта калі што, Лодзь, which is why it's a stereotype as ugly or што перакладаецца як лодка. called the Detroit of Poland. Some Polish people consider the region geographically dull because compared to other Polish regions, there are not many rivers, canals, or lakes, which makes it a bit ironic, considering the name of the region translates to boat. But enough with the ugly stereotype. У Любліні, дарэчы, таксама вялікая праблема заключаецца ў тым, што там ракі няма. Там ёсць Быстрыца, па-мойму, невялічкая рачулка, якая не вызначае абсалютна ландшафту гораду, а для мяне гэта big issue. То бок я не хацеў бы жыць у горадзе ці нават маленькім мястэчку, якое не мела б прынамсі ракі вялікай працякаючай праз яго. А ў ідэале гэта яшчэ павінен быць нейкі вадаём па тыпу возера. Вось. Ну, в прынцыпе, мне вельмі падабаўся ў свой час такі невялічкі гарадок, як Казіміш Дольны. Усім раю загугліць, як ён выглядае, гэта сапраўды цудовае месца. І ў сэнсе архітэктуры, і ў сэнсе ландшафту, у сэнсе воднага, у тым ліку ландшафту. Гэта the best. Люблінскае вояводства пры гэтым, здавалася б, такое нібыта беднае,
усходняя постсаўковая, хаця ўсе рэгіёны Польшчы постсаўковыя. Але Types. The city has some sort of hipster vibe. ты выглядаеш як арганізатар такога. Так, вось я вас і арганізаваў. It's cheap, the culture is vibrant, and there are lots of great events. And the people, they're lovely working class folks who are crazy about Zalovaika. If you're liking the video so far, please subscribe and check out my other stereotypes videos. Lesser Poland is one of the Польская, вось гэта база. warmest regions in the country. Я прямо у гарах не быў. Я быў толькі у народным, ці як гэта лепей назваць, нацыянальным парку Татры. То бок я горы бачыў хутчэй здалёк, але нават гэта робіць уражанне, калі ты ўсё жыццё жывеш на беларускай вось гэтай у цэнтральнаеўрапейскай раўніне, не бачачы ані мора, ані гораў, і тут ты прыязджаеш просто, блядь, вось, ну, літаральна як на здымку, адзін у адзін, і ты просто ахуеваеш з таго, наколькі гэта прыгожа. They have the beautiful Tatra То mountain. бок, можа падацца, што, тыпу, вось там гэтая вада, яна не такая празрыстая, не празрыстая, як гэта хутчэй называць, вада, яна не настолькі чыстая, яна не так добра адбівае гэтыя дрэвы, што горы, яны не настолькі выбітныя, што тут стасавана нейкая колеракарэкцыя. Да не, блядь, яно сапраўды ў жыцці выглядае ашмурэнна. Гэта так. And don't you dare say anything bad about their region, because they all carry shepherd axes. They have this city, Krakow. It's rich both Ведаем такі. culturally and economically. Like, look at this. Beautiful, right? To this day, they still can't believe Warsaw replaced Krakow as the capital. The people are traditional, laid back, and have an ego as big as the dragon guarding their city. They're also very artsy, stylish, hipster-like, and stingy. So anyways, these were the stereotypes about the people. Generally, they're cool though. If you go there during the summer, you'll barely hear anyone speak Polish, because Гэта таксама праўда, і гэта проста пиздец. Не толькі падчас вакацыяў летніх, але яшчэ і на святы навагоднія. Ну, на Божае нараджэнне, там, на Новы год, хто што святкуе. Прыязджае проста дохуішча турыстаў, і ўвесь цэнтр горада стары, фактычна ён дастасаваўся да таго, што галоўны іхні кліент на святы гэта замежнік. Адпаведна, усе ярмаркі, якія там адбываюцца, яны сваімі цэнамі і сваімі прадуктамі накіраваныя на замежнікаў. То бок там табе якую-небудзь бульбіну расцягнутую, блядь, одну на палку, ведаеце, такая тыпу смажаная ці запешаная бульба, якая такой спіралькай накручаная на палачку. І ты за яе заплоціш нахуй 20 злотых за просто одну нахуй бульбу. І для замежнікаў гэта хуйня, кошта ні аб чым. Ну, колькі гэта? 4 еўра. Для палякаў гэта все ж таки дохуішча. У выніку, калі ты прыходзіш на такія ярмаркі у рамках там святкавання, ты не сустракаешся з культурай Польшчы, з польскай культурай. Ты не сустракаешься з мясцовымі традыцыямі, ты сустракаешься выключна з той карцінкай, якую стварылі палякі для турыстаў. І ўсё, што там ёсць на гэтых ярмарках падчас святаў, крычыць аб тым, што яно было створанае выключна для турыстаў. Там азіятаў у асноўным. Там вельмі шмат азіятаў, хаця і немцы таксама шмат, і іспанцы. Турыстаў дохуішча. Пиздец, там, ну, цэлыя вуліцы на тоўпы ходзяць. Просто вось хто памятае мітынгі ў 20-м годзе ў Беларусе, вось это натоўпы людзей, якія ішлі там па праспекце Незалежнасці. Вось прыкладна такія ж натоўпы кожны дзень у Кракаве летам, калі прыязджаюць турысты. Ну, прынамсі, у цэнтры места гэта так. because it's filled with tourists. That's a British tourist. He's here for cheap alcohol. Say hello. During the winters, the air quality is something like this. Блять, а гэты чалавек гэта Макловіч ці гэта Качынскі? Не цікава. Ну, на Качынскага не вельмі падобна, насамрэч. Because the city is in a bowl shape. Мабыць, гэта якая-небудзь іншая вядомая асоба польская, я проста зараз
Абасраўся. Valley, so polluted air gets trapped inside. They're also famous for these two football clubs. There's a huge rivalry between them and they hate each other. And sometimes Што самае забаўнае, гэтыя стадыёны яны знаходзяцца ну у адлегласці 100 метраў адзін ад другога. it gets І перыядычна на усялякія матчы футбольныя прыходзіцца задзейнічаць досыць шмат паліцыі мясцовай. ugly. Хаця са свайго боку адзначу, што я чалавек, які ў прынцыпе не цікавіцца футболам, ніколі не меў ніякіх канфліктаў з футбольнымі фанатамі ў Польшчы. А ні разу. Нідзе і ніколі. Што ў Кракаве падчас гэтых мерапрыемстваў спартыўных, што ў Варшаве там на які-небудзь дзень незалежнасці. Ніякіх праблемаў абсалютна. Ніхто ніколі не даебаўся. Masovia is the richest and the most developed voivodeship in Poland. Guess why? Warsaw. Its GDP is so high that it pulls up the numbers for the entire voivodeship. But outside Warsaw, the region is poor compared to the national average. I like to compare Masovia to Illinois. Both have a major economic hub with the most of the population concentrated in the capital city, while the rest of the region is flat and is filled with farms. Warsaw У прынцыпе, вельмі шмат рэчаў пра Польшчу лёгка зразумець, калі ты ўжо знаёмы з амерыканскім кантэкстам. Таму што палітыка польская, што польская культура вось гэтых малых мястэчкаў, яна вельмі нагадвае менавіта амерыканскія стасункі. Часамі ўзнікае адчуванне, што палякі проста ўсё, што маглі, яны спіздзілі у амерыканцаў. Культуру, вось ідзеш на Божае нараджэнне, на святы, вось гэтыя зімовыя па вуліцы і бачыш элементы культуры, упрыгожванне, музыку чуеш, нейкія выявы бачыш. Карацей, усе святочныя элементы, яны табе нагадваюць пра тыя амерыканскія фільмы на раство, якія ты глядзеў у дзяцінстве. Таму што людзі, якія рабілі гэтае ўпрыгожванне, яны таксама глядзелі проста гэтыя фільмы, а потым рэалізавалі тое, што яны там бачылі. Культура амерыканская ў значнай ступені, палітычная культура амерыканская, таму што вось гэты падзел на правы і справядлівасць і грамадзянскую платформу, гэта літаральна падзел на дэмакратаў і рэспубліканцаў за некаторымі вялікімі адрозненнямі, якія, вядома, у кожным там выпадку прысутнічаюць, хаця зноў ж такі, тая ж рэспубліканская партыя у ЗША ці дэмпартыя, гэта не партыі, якія нязменна існавалі всю сваю гісторыю, яны пастаянна новыя. Рэспубліканская партыя пры Трампе гэта зусім не тое ж самае, што рэспубліканская партыя пры якім-небудзь Бушы старэйшым ці тым больш Рэйгане. Тое ж самае з правай справядлівасць з грамадзянскай платформай, то бок правай справядлівасць гэта такія польскія рэспубліканцы, а грамадзянская платформа гэта такія польскія дэмакраты, дэмпартыя. Вядома, у Польшчы існуюць розныя драбнейшыя партыі, якія таксама гуляюць сваю ролю. Гэтым адрозніваецца сістэма, на мой погляд, у горшы бок, таму што усялякія мелкія підарасы пастаянна аб'ядноўваюцца у кааліцыі, і нават пры тым, што яны насамрэч не перамаглі ў выбарах, яны здольныя сфармаваць урад, што крынж. Вось. І адпаведна якая-небудзь Варшава сапраўды з'яўляецца адпаведнікам LA ці Нью-Йорку. То бок гэта вялікі горад з вялікімі грашыма, вакол которага, там у правінцыі жывецца як і звычайна па краіне, не тое каб моцна лепей ці моцна горш. Dominates everything: money, politics, statistics, and the city was built from scratch after World War II. Добра жывецца, мне здаецца, у прадмесці Варшавы, там, дзе ўжо канчаецца юрысдыкцыя варшаўскага мэра і пачынаецца юрысдыкцыя ўсялякіх маленькіх мястэчкаў, пры тым, што гэта ўсё яшчэ адлегласць невялікая, то бок ты можаш зарабляць грошы ў Варшаве і пры гэтым жыць
пад трошкі іншым правам, пад іншым кіраўніцтвам. Ты можаш пазбегнуць тых негатыўных экстэрналіяў вялікага месца, якія створаныя ў значнай ступені мясцовым урадам, жывучы фармальна па-за Варшавай, але фактычна досыць недалёка. Таму хутчэй за ўсё там памежныя гэтыя мястэчкі, рэгіёны, вёскі, яны пачуваюцца добра, карыстаюць з усіх плюсаў гораду, абмінаючы ягоныя мінусы вялікага гораду. And rebuilt in a more American style model. The infrastructure is good, it's industrial, and the people are always in a hurry, talk really fast, and eat a lot of vuzetka. Fact, everyone's there for three things: money, money, money. People live in their own worlds and feel very detached from the rest of the country and the problems outside the capital. If the government sees a problem in another voivodeship, it's like, that's too bad. But when it happens to Warsaw, so Warsaw is a little hated by everyone, and a bit more by... Не толькі таму, але часткова і з гэтай прычыны таксама. Галоўным чынам Варшаву ненавідзець, блядь, таму што, блядь, там кукічы усялякія жывуць, левакі, якія абсалютна ніякага паняцця не маюць аб тым, як выглядае іхняя краіна насамрэч. Krakow. Even when people talk about something, Не галасуюць за усялякае трызненне. they often won't even say where it took place, because of course it happened in Warsaw. They're really proud, and let's not forget about Soik, the rural people who moved to big cities. Yeah, there are a lot of them. There's a lot to do in Warsaw, but only if you can live with the ridiculous traffic, the loud BMWs and Volkswagen Golfs blasting music at full volume, and people driving like they're on the Autobahn. So if you like money, working hard, and a fast-paced life, this is your place. Не ведаю наконт дынамічнасці жыцця ў Варшаве. Я там не жыў ніколі, толькі бываў пару разоў па усялякіх бюракратычных справах і на святы. І ўсё. Nobody lives in Opolsky Voivodeship, besides some Germans. They have one of the biggest German minorities in Poland, Ды гэта шахуіцельна. are often joked about as being Гэта German. тыя немцы, якія... Гэта ведаеце, як немцы ва Ўкраіне. Гэта тыя немцы, якім не падабаецца кожны раз будаваць трэці рэйх, літаральна, блядь, тое, чым займаюцца немцы ўсю сваю гісторыю, прынамсі, 20 і 21 стагоддзя, але пры гэтым захоўваюць сваю культуру нямецкую. Парадку, чысціні, прыгажосці. Гэта база. Germans in disguise. The region Тое, has што іх там... Гэта, канешне, не выглядае як нямецкая архітэктура. Мне здаецца, тут акурат маглі б жыць якія-небудзь цыгане або беларусы з украінцамі. Вось. Тут мог бы жыць невялічкі русін на паддашшы. Але агулам мы глядзелі відос пра немцаў ва Ўкраіне, і яны пакінулі добрае ўражанне пасля сябе у параўнанні асабліва з вугорцамі ва Ўкраіне, з палякамі ва Ўкраіне. У немцаў нашмат лепей усё. Фактычна, з якога боку не паглядзі. has some quiet little rundown towns, and as for the capital city Opole, it's a cozy little decent place. The air might be polluted, but at least you won't be rethinking your life choices Да while ладно, палютат. Пра Кракаў ты не сказаў, што паветра палютат. stuck in traffic like many other cities. So yeah, instead, you can go for a swim in the lakes or visit Wyspa Bolko, which is a small green island within Opole's city limits. But hey, if you're a student and want to party till the dawn, you'll have to do it at home, Гэта там проста Шабуцкі збудаваў свой архіпелаг. because the streets there look like this after 10 p.m. Так это ж ахуительно, блять, я не разумею, што не Green падабаецца. island within Opole's city limits. But hey, if you're a student and want to party till the dawn, you'll have to do it at home, because the streets there look Блять, гэта ж проста ідэальна. Ось навушнікі, стрымчанскі які-небудзь, або лекцыя, падкаст. І ты калі студэнт, гэта ідэальная, вось я не ведаю. Ведаеце, калі ты студэнт, табе карысна нават адны і тыя ж рэчы чуць з розных крыніцаў па-рознаму патлумачаны. Таму што табе можа падавацца, што ты зразумеў тэму
калі ты паслухаў лекцыю ў сваім універсітэце, але гэта ў 99% не так. Табе трэба пераслухаць гэта ў апавяданні іншай асобы, якая на гэта трошкі па-іншаму глядзіць. Асабліва гэта карысна, калі ты глядзіш лекцыі якога-небудзь Стэнфордскага універсітэту або MIT, якія ўсе залітыя на YouTube. Это просто карысна. І то вось якім-небудзь спакойным вясеннім вечарам, калі ў цябе няма ніякіх жорсткіх абавязкаў па вучобе, просто выходзіш на вуліцу, слухаеш падкасцік, слухаеш лекцыю, і цябе нішто не адштурхоўвае тваёй увагі. Не прыходзіцца пастаянна праціскацца праз людзей, не прыходзіцца пастаянна рэагаваць на аўтамабілі праязджаючыя, на гукі, на п'яныя кампаніі, каб цябе не пізданулі по галаве. Просто насалоджваешся. Насамрэч, нават у Кракаве такое бывае, і мне гэта вельмі падабаецца. Я памятаю, у свой час вельмі шмат кракаўскіх вулачак я адшпацыраваў, слухаючы аўдыёкніжкі Лаўкрафта. І гэта было ахуительна. Вось так пад вечар з гэтай атмасферай, і старажытны Кракаў для цябе пераўтвараецца ў адзін з гарадоў, апісваемых Лаўкрафтам. Гэта цудоўна, блядь. Нахуя вам людзі на вуліцах ж просто ахуець? Вы просто уебаны нейкія, якія псуюць жыццё просто сваім існаваннем. Дом Палішука. Так. Гэта, ведаеце, гэты дом, ён як... Дзе гэта было? Гэты дом, гэта як піраміда іерархіі ў беларускім грамадстве. То бок вось тут найбольшая праслойка грамадства і найніжэйшая праслойка гэта крывічы. Тут на другім паверсе знаходзяцца палюшукі, а зверху масонскі ордэн, складаючыся з нашчадкаў стараліцёўскай шляхты. Так, Ось тут мы спыніліся. Cool. Which is a small green. Do it at home because the streets there look like this after 10 p.m. Subcarpathian, alongside Lublin and Lesser Poland, makes up the Bible Belt of the country. This voivodeship was created in the late 90s for administrative reasons, and their religion... Да рэчы, запэўна, што ў савецкія часы ў Польшчы існавала нашмат больш вояводстваў. То бок, калі ў Беларусі, скажам, хацелася б больш вояводстваў мець, вояводстваў слэш вобласцяў, і ў Беларусі гэта спадчына менавіта савецкага часу, то ў Польшчы акурат пасля здабыцця незалежнасці такой адноснай ад Савецкага Саюзу колькасць вояводстваў паменшылася. Шмат якія былі аб'яднаныя, просто я ўжо не памятаю канкрэтна колькі іх было у Польскай Народнай Рэспубліцы камуністычнай. Зараз іх, здаецца, каля 16, а не 16, вось 16 тут на відэа напісана, урэшце рэшт, 16 вояводстваў, а у Польскай Народнай Рэспубліцы лік ішоў на дзясяткі вояводстваў, дзясяткі вобласцяў. І, ў прынцыпе, я б хацеў хутчэй бачыць менавіта такі адміністрацыйны падзел. Кунігас жыве на даху, так. Ольштынская. Так. Yes, and conservative, and they я акурат за дэцэнтралізацыю у гэтым сэнсе. also love the duck. This is the duck I'm talking about. І адначасова я супраць таго, у Польшчы гэтага і няма, але в прынцыпе не павінна быць нейкага занадта моцнага дакументу, які вызначае межы адміністрацыйных адзінак. То бок людзі пастаянна павінныя проста паміж сабой вырашаць, якія адзінкі павінны існаваць, а якія не, проста на аснове свабоды асацыяцыі.
about. It's the nickname for the chairman of PIS, Yaroslav Kaczynski. They share a border with Ukraine, which has some similarities to US-Mexico border, like lots of migrants and some other illegal activities. What else? They make some great mayonnaise, and you can always quit your job. Чаму ён кажа пра гэта нібыта гэта нешта клёвае, такі lots of migrants and illegal activities. Наркотики. Бухло, блядь, як Мексика, да. Мексика это весело. Кокаин, Head to Bieszczada Не, осуждаю. Mountains, drop out of the society, and live as a hermit for the rest of your days. As for the capital city, Rzeszów is a mid-sized city with a certain monument that О, так, я пра яго казаў сёння ўжо. Войны-вызвалителя. Вось яны. Злева направо. looks like a, well, the region is a perfect mix of Western and Eastern Poland. It has Western prices and Eastern wages. The city is also full of wannabes from other provinces, all with backstories more tragic than Eren Yeager. Yeah, and they never stop talking about their hard-earned education. Podlaski is the peak east. It's a О, вось гэта мы зараз базу-то пакушаем. stereotype as a wild, uncharted territory with no civilization in sight. Шмат хто насамрэч неправільна інтэрпрэтуе гэтае ваяводства, ягонай наяўнасць у Польшчы, думаючы, што гэта нібыта ўсё тэрыторыі замяшкалыя праз этнічных беларусаў, якія размаўляюць па-беларуску, у якіх нават у гарадах беларуская ўведзена як такая мова не тое каб другая дзяржаўная, але прынамсі другая афіцыйная, то бок там дублююцца, скажем, гэта указальнікі дублююцца па-польску і па-беларуску. Такое сапраўды ёсць. І нават у крамах дублююцца назвы аддзелаў па-польску і па-беларуску. Але гэта ўсё насамрэч адбываецца ў досыць вузкім такім рэгіёне, які цягнецца прыкладна так. Строга на мяжы з Беларуссю. Вы гэта можаце пабачыць нават па выніках выбараў, таму што беларусы, вось гэтыя этнічныя, аўтахтонныя польскія беларусы заўсёды галасуюць за самую камуністычную, цалковую хуету, якую, ў прынцыпе, толькі можна сабе ўявіць. А далей жывуць ужо палякі. Вось тут усё заходняе Падляшша гэта палякі насамрэч, ніякія не беларусы, і падляшскага ў іх досыць мала. Там які-небудзь Аўгустов, які знаходзіцца прыкладна тут ці тут, а там ужо ўсе галасуюць за правых, і гэта сапраўды досыць такі базавы кансерватыўны рэгіён. А тут жывуць ліцвіны, скажем так. Ліцвіны. Inhabited by superstitious people. So you could say that they're old-fashioned since they're far from Алесь Белы спецыяльна вось пра гэтых людзей напісаў сваю кніжку «Водка Падляшша». Так. the major cities and a bit under Eastern European influence. But hey, these are just stereotypes. Of course, they don't all live in the Białowieża forest, and they definitely don't ride a European bison to work. They're also seen as mostly religious and poor. Interestingly, these two traits tend to overlap quite often in regions of different countries. They're also a stereotype as being all PIS supporters, but the capital city Białystok is actually quite progressive. So Зноў ж такі, дынаміка такая ж самая, як у Злучаных Штатах. Вялікія гарады ўсе галасуюць за левакоў, кансерватыўныя рэгіёны гэта звычайна малыя мястэчкі і вёскі. when you look at the voting maps, Ён бы мог падобную мапу намаляваць для абсалютна любога ваяводства. it almost looks like a donut. But overall, the majority of people are cool. Не, аналітыка ў гэтым відосе проста кашмарная, не аб чым.
Pomorski is a beautiful voivodeship with a Cuban minority. They have their own Polish, Slavic, Germanic sounding language, are conservative, Давайте пра гэтае ваяводства даглядзім і скончым на сёння. and overall very lovely folks. There's also a place there Вось гэта прыгожа таксама. literally named Hell with one L. And they used to have a bus line numbered 666. The capital city, Gdańsk, has long been a multicultural city, and it's been shaped Гданьск выглядае прыгожа, мне падабаецца. by the French, Scottish, Dutch, Хаця наўрад ці я стаў бы там жыць. German Таму што settlers. там, блядь, кожнае лета яшчэ горш, чым у Кракаве. and also it's a wet cold, so it'll get to your bones. If you go there, bring your windbreaks, go to the beach, and get some waffles. The people from there have a beef with the city of Gdynia. Yeah, they make fun of it by saying that it smells like herring, and that the best thing about Gdynia is that you can buy a ticket to Gdańsk. Гдынчакі смактаць. Слухайце, тут яшчэ цэлых 5 хвілінаў, а мы 10 глядзелі гадзіну, таму я думаю, мы будзем скончыць на сёння. Я адстрыміў 6 гадзінаў. Гэта дохуя. Зараз. Хто не бачыў стрым на твічы, пераходзьце па спасылцы ў апісанні стрыму. Давайте, дарэчы, запишу сабе зараз тайм-код, каб у наступны раз доглядзець 10:06. Вось. Напишем яшчэ до конца. Агулам подписывайтесь на все мои соцсетки. Спасылка у описании. Подписывайтесь на Twitch. Сюды на YouTube подписывайтесь, калі яшчэ гэтага не зрабілі. І калі тое для вас бяспечна. Подписывайтесь на канал у Телеграме. Подписывайтесь, долучайтесь до нашай канфы прыватнай у Телеграме. Каштуе ўсяго $2 на месяц. По подписцы у Патреоне, на Patreon таксама подписывайтесь, таму што там ёсць розныя ўзроўні, якія даюць розныя бонусы, але таксама ёсць і подпіска бясплатная, якая таксама дазваляе глядзець, большасць фактычна запісаў стрымоў, якія там змешчаныя. Долучайцеся да Discord серваку. Можете на інсту мою подписаться, на Twitter. І здаецца ўсё. Дзякую тым, хто данаціў сёння, хто замаўляў відэа. Дзякую, яко вы гатовы за тое, што замовіў гульню, якую мы сёння дапрайшлі. Дзякую тым, хто пісаў свае паведамленні ў чат. І ўсім тым, хто проста глядзеў, куколдзіў сёння дзве фактычна трансляцыі спачатку на твічы, а потым і на ютубе. Усім дабранач, салодкіх сноў. Сустрэнемся з вами на наступным тыдні. Давайте. Да пабачэння. Музыкі не будзе. Проста дабранач. Пакедава.